rise from the ashes left in the wake of the Great Revolt. Thou shalt not make a machine in the likeness of the human mind. With that commandment, new avenues of human potential were explored. Mentats, Suk Doctors, Sword Masters, and the mystical Bene Gesserit Sisterhood. But it was the Navigators and their monopoly on space travel that set the conditions for the Imperium. But I am telling you of the universe you already know. Let me describe the one you do not. In this other universe, my mother, Lady Jessica, consort to Duke Leto Atreides, gave birth to a daughter, a girl they named Ariste. Because of her obedience to the Bene Gesserit, Lady Jessica is trained as a truth-sayer. Because of that training, Lady Jessica was able to detect Dr. Yue's deception. Because of the forewarning of his betrayal, House Atreides survived the Battle of Arrakeen. Because of their survival, the Emperor declared a full-scale war of assassins. Because of the war, the Sardaukar were deployed to ensure spice shipments continued without interruption. Because of the Sardaukar, the Fremen were eradicated. There was no Muad'Dib, no Lisan al-Gaib, no Kwisatz Haderach. I see a universe where I, Paul Atreides, was never born. All my visions lead to horror, except this one. This one leads to you. Добрый вечер. Добрый вечер. У нас кат-сцена скончылася. Толькі пачынаю гэта запускаю Dune Awakening. Для тых, хто не ведае, гэта выжывач на тэму Дюны і адбываецца ў трохі як бы паралельным сусвеце па падзеях кнігі і фільма, і зараз яна яшчэ не поўнасцю даступна ўсім, яна даступна тым, хто прадзаказаў, і, па-мойму, пэўны ўзровень па тыпу прадзаказа патрэбны, то дэлюкс выданне, па-мойму, патрэбна для гэтага. Магу памыляцца зараз. Вось, за гэта атрымліваецца ранні доступ за 5 дзён да выхада, да рэліза, поўнага рэліза, поўны рэліз 10-го будзе. Ён яшчэ адбудзецца, то бок, калі вы бачыце, што там, ну, глядзіце карацей, калі вы вырашыце зараз раптоўна набыць, то ведаеце, што, можа быць, вы адразу не атрымаеце доступ. Вось. Давайте тут все подтвердим. Подтверждаем. Я ўжо гуляў бэтку, таму я, ў прынцыпе, ну, там часткова бачна, што некаторыя моманты... А гэта мой... Не, гэта не мой персонаж. Не. Мой персонаж тут недаступны яшчэ. Мне патрэбна будзе зараз стварыць персонажа для гэтага усяго. У сэнсе сервера. Гульня. Регіон Європа бета. Не, гэта не проста Європа мне патрэбна. Вось яна з'явіліся сервера. Вітаю, рэдак. Раптоўна стрым у нас. Стрым можа быць раптоўна абрывацца, я проста вырашыў, што хопіць. Вось, можа раптоўна што-небудзь быць, ну, карацей, паглядзім. Вось, гэта раптоўна стрымы, я нават не абвяшчаў ні ў Тьютары, нідзе, ён не па плану, ён проста ёсць. Вось, проста існуе, і па вечарах, можа, час часу буду запускаць Дюну, гэты выжывач, і буду, можа, стрыміць час ад часу, не заўсёды магчыма. Больш стрымоў, больш здайсаў. Так, адныя плюсы. Так, графіку выставіць, давайте, ультра. По-моему, усё нормально. Пу-пу-пум, у прынцыпе, нормально, усё нормально. Мне не патрэбна пашырэнне змяніць. Пашырэнне, по-моему, было раней. Не, пашырэнне нормально. Добра. Астатняе пакінем, калі што я буду змяняць, калі буду бегчы. Рэкамендаваны сервер сусвет Икарус, імя сервера Січ Абір. Добра. Няхай будзе ён.
Я баяўся, што можа быць зараз у чарзе бы вы сядзелі. Show yourself, child. І гэта наша меню стварэння персонажа. Мы ствараем сабе персонажа, спячага агента Бене Гессерит, наколькі я зразумеў па кароткаму сюжэту па бэтцы. Давайте ствараць сабе чэла, а можна нейкага пресеты, калі ласка. І я, як звычайна, і мне звычайна няма вялікай любові да стварэння персонажа. Вось. Я звычайна бяру пресет нейкі, які мне плюс-мінус падабаецца, і раблю з яго, дакручваю яго ўжо. Вось. Так, каб мне канкрэтна вось чагосьці, напрыклад, не хапае, і я раблю. Дарэчы, можа быць, возьмем гэтага хлопца, толькі зменім зноў жа яму. Нас аба не будзе... Харвестер дадуць? Харвестер не дадуць. Дадуць арнітоптер у позняй частцы гульні. Гэта далёка не пачатак самы. Так, тып твару. Я жадаю зрабіць, ведаеце, такога па тыпу, як, хутчэй, чэла, які мог бы быць нарадзіцца на Аракісе, ведаеце, вось прыкладна такое. Нягледзячы на тое, што я адразу скажу, што няма магчымасці пачаць з персанажа, які нарадзіўся на Аракісе, таму што па сюжэту гульні мы якраз такі прыбываем на Дюну, і мы якраз такі наша мэта галоўная, нам зараз галоўны наш квест нам яшчэ распавядзе там преподобная маці, яна раскажа нам што да як. Я зараз разумеў, што я тут тэрміналогіяй больш такім, сусвета карыстаюся. І можа не зусім зразумела. Прасцей будзе тлумачыць, калі будзе, вось, з'яўляецца пэўная штука, я тлумачу за яе. Так. Голас няхай будзе. Выгляд. Давайте яго больш такім цёмненькім зробім. Я жадаю, каб ён літаральна на мясцовага Фрыманаў у гэтым сусвеце, у гэтай версіі падзеі Фрыманаў не існуе. Іх перабілі. Як мінімум, так і заяўляе адразу пачатак гэтага самага, пачатак, скажам так, сюжэткі, заяўляе аб тым, што мы ў падзеях, у якіх няма фрыменны перабіт усе. Вось. Нам, к сожалению, Not Included адпраўляецца 9500, а мы працягваем ствараць далей персонажа. Але я ўсё роўна жадаю стварыць такога чэла, які бы, вось, мог бы быць адным з абарыгенаў. Давайте вось такі, можа, дрэды яму падыйдуць. Ось. З-за таго, што у нас мы патэнцыйны фрымен, за катошкай нельга гуляць, на жаль, не. Вось чаго гэтага няма. Я магу вокі, вочы свае, вокавыя вочы змяніць, не? Твар, галава, вось колер вачэй. Давайте блакітненькі вось такі будзе у нас. Таму што, хоць мы і не прапітаны спайсам, але ўсё ж такі трохі больш аўтэнтычна. Так, колер валасоў, у прынцыпе, мне падаецца, неблагі, так? Штука такая, я як бы ствараю, але большую частку часу твар мы ўсё роўна не пабачым. Мне падаецца, патрэбна нейкі больш такі, я не ведаю. Падаецца, і барада ў яго павінна быць. Вось, барада павінна быць. Вось такая. Не. І закручаная. Вось такія. Сапраўдны жыхар Аракіса 100%. Вось такія. Не, ладно. Ён просто няхай будзе трохі не брыты. Все равно, я зноў жа кажу, мы асабіста гэтага не пабачым. Не. Мне падаецца, яго трэба больш смуглым рабіць. Дзе там колер скуры? Вось занадта, мне падаецца. Вось такі, мне падаецца, нармальна. Трошкі цямней. Пайшла спёка. Самае, вось, было бы ідэальна, калі б на вуліцы яшчэ па тыпу 35 градусаў, і мы такія,
Цудоўна, нам зараз яшчэ і спякотнай пустыні не хапала. Так. Менск крыху затопила. Ну, круто Менску. Зайздрошчу. Стыль барады, это мы ўжо абралі. Няхай будзе. Усё, в прынцыпе, нормально. Можа, стыль нейкія яны такі занадта роўныя. Вось такія, можа. Не, яны ўсякія нейкія па тыпу. Мне падаецца, у бэцы... О, вось такі цікава. У бэцы, мне падаецца, ну, якасць была трошкі іншая. Ну, мне падаецца, выбары трошкі па-іншаму выглядалі. Мне падаецца, можа. Давайте татухі абавязкова. У нашым выпадку татухі гэта просто абавязковая халера. Так, можна ззаду татуіровачкі накідаць. А я магу некалькі. Не магу, мне падаецца толькі пэўнае. Я бы нешта на твары, каб было. Занадта нейкая... Што могло бы быць у Фрымена? Мне падаецца, у Фрымена магло бы быць альбо на шыі нейкая татуха, вось такая па тыпу. Альбо... Дзе яна там? Вось такая, мне падаецца, яшчэ не была, у прынцыпе. Давайте вось такую зробім. У выніку стаю доўгую пробцаю. Ну, блин, няблага. Няблага. Вітаю, гулец, вітаю, Арведак, вітаю, Арігана. З кім не павітаўся, усіх вітаю, Тэншык. Што там чутна з дыска? Да, блин, толькі сёння расказваў. Новая версія выйшла. Як бы, новая версія выйшла. Я ўжо расказваў. Я не ведаю, ну просто зараз як бы стрым такі, ён як бы па-за межамі, гэта я хутчэй сабе пагуляцца, яшчэ там паколупаць. Татуіроўка на целе. О. Давайте вось нейкую таксама. Не, гэта занадта роўная. Сама не тое. Я бы вось такую, карацей. Во, нормально. Вось. Днём віталіся, ну вось. Карацей, гэта сам па... Дзе каманда дыска? Да ё-моё, і каманды сёння абмяркоўвалі таксама. Карацей, па дыске Elysium, коротка зараз, сінапсіс. Выйшла новая версія, і звычайна я яшчэ, калі пачынаю гаварыць, у мяне бот спрацоўвае, якраз інфармацыю па дыске Elysium выкладае. І проста ён, як бы інфармацыя выкладаецца і так рэгулярна, яна заўсёды ў чаціку ёсць. Вось, па дыске Elysium выйшла новая версія 10 у аўторак, по-моему, з аўторка на сераду уноч скабіраў версію. Яшчэ 6 дыялогаў поўнасцю апрацавана, сярод іх даволі вялікі ёсць. І што яшчэ? Выпраўлены хібы ў адным дыялогу, які мы дагэтуль апрацоўвалі, знайшлі іх потым такія, заўважылі толькі, на жаль, калі ўжо адправілі. Вось, спадзяюсь, такога не часта будзе, бо мы ў асноўным у нас даволі шмат вычыткі ідзе, таму спадзяемся, што мы менш будзем, ну, такое, не даю, каб часта будзе адбывацца. Вось. І нарэшце мова сама ў наладах гульні з гішпанскай была заменена на беларускую. У выніку з модам прасцей трошкі арыентавацца. Вось, яно, праца ідзе, то бок мы не спыняемся, і гэта заўсёды штосьці пра прагрэс ёсць, ну, літаральна амаль кожны дзень. Ось, просто што выкладваем версіі, няма асабіста сэнсу як бы выкладваць там версію на палову апрацаваным дыялогам, тым больш што мы іх агулам разглядаем, час ад часу прыходзіцца глядзець, што ў іншых дыялогах, каб, ну, там спасылацца на іншыя дыялогі часта прыходзіцца. Я скажу, складаны тэкст у дыске Elysium, ну, я па тыпу не скарджуся. Гэта, в прынцыпе, чакана, але проста я разумею, што ў шмат такіх гульнян нават блізка такога няма. Калі вам вельмі важна рабіць спасылкі не толькі паміж фразамі, кожная фраза паасобку, як бы яны павінны быць усе разам перакладзены адна за адной. Вось, дык яшчэ і спасылкі ідуць паміж дыялогамі, то бок тое, што вы даведаліся дзесьці, і, напрыклад, пачалі называць сябе там пэўным іменем, напрыклад, гэта адлюстроўваецца на іншых дыялогах. І гэта як бы ёсць, яно як бы відавочна, але ў той жа момант, калі вы робіце ты самую вычытку, вам патрэбна мець у галаве ўсе папярэднія дыялогі таксама. І пра анімэ раскажы. Блін, ну мы сёння літаральна, для гэтага проста запіс прасцей паглядзець, дарэчы, запіс ёсць пакуль толькі на Твічы, на Ютубе яшчэ пакуль няма. Ось. Так.
Размалёўваць вусны сабе прыгожыя не будзем, вусны пакінем як ёсць. У прынцыпе, знешні выгляд. У трусяляндзях. Добра, у маёнтках адніх стаяць. У прынцыпе, можна пакінуць персонажа як ёсць. Так, чакайце, ко мне нешта паведамленька прилетело дзейсце. Ну, ад самой Дюны, у прынцыпе, прилетело. Так. Добра, давайте канец персонажа. Зараз нам будуць паказваць. Далей. Яшчэ імя персонажа, окей. Там, па ідэе, не толькі імя персонажа, па ідэе, преподобная маць пачне задаваць пытанні, наколькі памятаю, як было ў бэцы, і мы будзем яшчэ вызначаць, адкуль мы, з якой планеты і хто мы такія. Раскажы пра гульню. Што я зараз буду гуляць. Гэта пясочніца, гэта выжывач, але незвычайны выжывач. Гэта выжывач з агульнай, як ММО, хутчэй, выжывач. Падзелены на сервера, але у нас агульная мапа на пэўны сервер, і пры гэтым, ну, там лакацыі шаряцца, там складаней трошкі сістэма. Вось, але калі проста вельмі казаць, то ёсць серверы, на гэтым сервере ўсе будуць свае базы, выжываюць, і гэта выжывач на планеце Аракіс па сусвету Дюны. Так, зараз хутчэй за ўсё... Так, пачакайце-ка... Яно, па тыпу, можна пайсці па туторыялу, і яно будзе частку гэтых самых заблакуе. Я пайду па заблакаванаму шляху, я на бэцы гэта ўжо рабіў, але зноў жа заблакую сабе. Частка дасягненняў немагчыма будзе зрабіць, я павінна буду зрабіць невялічкі квест, і мяне навучыць базовым механікам. У прынцыпе, не тое, каб мне ёсць неабходнасць вялікая. Слухайце, а давайте, можа... Давайте занлочу. Не трэба, мне гэта не вельмі патрэбна. Ўсё ж такі бэтку я прайшоў, і, у прынцыпе, там усе гэта анлокі маю. Паехалі. Зараз нас выкінуць, і я, у прынцыпе, буду пакрыху расказваць, прасцей паказаць некаторыя рэчы. Табе ўжо сказалі, хто я такая? Then I will sift your words for lies. Let's begin. Where were you born? Дзе мы нарадзіліся? І у нас на выбар ідзе, у прынцыпе, 5 выбараў. То ж самае, што на бэце, па-мойму, так? Каладан таксама ёсць. Кайтайн ёсць, X ёсць. Давайте зараз пра сусвет Дюны. Мы будзем мець як бы адкрыты сусвет з лакацыямі, то бок можна падарожнічаць паміж лакацыямі, але лакацыі яшчэ самі па сабе здаравенныя. Ну, то бок гэта літаральна здаравенныя лакацыі. Мы будзем пакрыху прасоўвацца наперад і будзем будаваць базу. Пры гэтым тут ёсць даволі, ну, сюжэт. Ёсць такая ролевая трохі частка. Вось. Unreal Tournament гуляў ужо ў новую? Штосьці, акрамя графона, яны там штосьці зрабілі новага? Я нічога не ведаю пра новыя часткі Unreal Tournament. Апошнюю, якую яны рабілі, была жа увогуле у вольным доступе, але яна неяк памёрла. Ну, і нічога не пачалося з ёй. Гэта апошняя, пра якую я штосьці ведаю. Гэты самы Epic Games трохі забілі. Ну, яны, як бы раней Unreal Tournament гэта быў іх паказнік новых магчымасцей рухавіка у Unreal Engine, але цягам часу стала гэта няма неабходнасці. Unreal Engine і так стаў стандартам індустрыі, як бы няма неабходнасці выпускаць новую версію, каб паказаць, што можа іх рухавік. Яны робяць прадпрагляды, скажем так, проста. І дэвкіты рассылаюць, і ўсё. Так, у нас выбар Геди Прайм, што гэты самы дом Харконінаў, родны мір. Вось, ёсць Чусук, што я не памятаю, што за яна, музычная планета. Цэнтр імперіума, добра. Каладан гэта дом Атрейдес, планета. Кайтайн, гэта у нас хто? Не ўпэўнены, мне нічога не кажа. І X, гэта іксіанская планета, вельмі развітая і тэхналагічна, карацей, калоніі, калі так. Шкада гульня дзяцінства. Ну, я скажу, яна заўсёды была трохі як дэмкай магчымасцяў, але была вельмі неблагой. Ну, па тыпу, гэта была паўнавартасная крутая гульня. Гоза Атрейдесаў, глядзі, мы абярэм бок канфлікта пазней, зараз не важна, адкуль мы.
Я прапаную так, давайте з Каладана будзем. A world Чому of б ні? water, homeworld of the Atreides. Гэта не вельмі прынцыпова, мы можам The сказаць. order of the Imperium is rooted in the Farfreluches. A place for every Mhm. man and every man in his place. Where is your place? Мы можам абраць сабе яшчэ прадгісторыю, і прадгісторыя наша, напрыклад, бонсмен, гэта бюракрат, карацей. Жыхары звычайныя. На фамілія, то бок гэты самы шляхта, альбо быць звычайным чэлам, просто там нагадываю, для тых, хто не ведае, давайте трохі для тых, хто не ведае сусвета Дюны. Сусвет Дюны гэта пра сярэднявечныя разборкі толькі ў космосе. Это літаральна сярэднявечныя канфлікты і паддыванныя гульні. Вось разборкі вось гэтыя, хто каму чаго павінен, у якім пакаленні і вось гэта ўсё, але пры гэтым яно захоўваецца як бы ў касмічна-фантастычным сеттынгу. Вось яно поўнасцю. І тут ёсць літаральна звычайныя проста сяляне, вось якія прывязаны да зямлі, да сваёй калоніі, фейфамі, якія называюцца, і яны іх ніколі не пакідаюць, яны проста жывуць на гэтых планетах. Ну, які з нас бюракрат? Не, мы будзем звычайным па тыпу сялянінам. You've risen above your station. Most peons go their entire lives without seeing the inside of a starship. You had a mentor Так. in your youth. І trained зараз by мы one of the абіраем сабе schools. па тыпу клас, але што цікава, ён не за, ну, як працуе механіка гульні, калі вы знойдзеце сабе настаўніка, мы не зусім звычайны чэл, і гэта вельмі паказваецца сам факт таго, што мы размаўляем з препадобнай маці, гэта паказвае тое, што мы не звычайны чалавек. З намі нешта не так. Наколькі я зразумеў сюжэт, як мінімум самы пачатак у бэце, таму што зараз я хутчэй за ўсё пабачыў катсцэны, якіх не бачыў там, там былі бачна прапушчаныя кавалкі сюжэта. Вось мы можам абраць сабе трэніроўку. У нас ёсць пэўная трэніроўка, і трэніроўка на нашым выбар гэта альбо майстар мяча, альбо паслядоўнік Бена Гессерит, што дзіўна для мужчыны, але тэхнікі можа мужчына вывучыць, гэта магчыма да пэўнага ўзроўня, не вышэй. Вось ментата гэта чалавек-камп'ютар і ваяра проста па тыпу як салдата імперскага. Вось усе 4 галіны даступныя, калі вы знаходзіце сабе падыходзячага настаўніка, і вы можете вывучаць скілы, і вы просто абмежаваны тым, сколькі скілоў вы можете адначасова выкарыстоўваць. То бок галіны даступны ўсе, калі у вас ёсць доступ да ўсіх настаўнікаў, але вы ніколі не забярэце ўсё сабе, то бок у вас не будзе ўсіх здольнасцяў, яны у вас ёсць, вы можете змяніць іх рэспект як бы зрабіць, замяніць адні на другія, але білд вы самі сабе збіраеце з таго, што ёсць ва ўсіх галінах адразу. Ось, то бок вы зараз скарысталіся здольнасцю салдата, а потым Бена Гессерита, а потым чагосьці ментата. Вось. Я вось пайшоў правяраць, і падобна, што я яшчэ ў гульню 92-го года гуляў. Ты пра Дюну? Вось, 92-го года гэта, по-моему, была стратэгія, а перад гэтым была па тыпу як квест тэкставы, але ў той жа момант не. Была яшчэ па тыпу Дюна, атрымліваецца, была стратэгія Дюна 2. Стратежка Дюна 2 называецца, і каб вы разумелі, першая частка стратэгіі Дюны 2 гэта не стратэгія, першая частка гэта, ну, просто квест, скажем так. Ось. Я таксама, гэта моя першая стратэгія. Дюна 2 я гуляў яе на Сейге, по-моему, альбо на камп'ютары нават. Карацей, вось моя самая першая стратэгія Дюна 2. Давайте мы будзем, я ў папярэдні раз браў сабе салдата, але з-за таго, што я зараз ужо ведаю, як гэта працуе, я прапаную ўзяць Бена Гессерит. Паспрабуем Бена Гессеритаў. Yes, I have heard of our sisters giving training outside of the chapter house. Ну і вось, гэта нават забаронена. Яны, па ідэі, Бена Гессерит не даюць трэніроўкі камусьці за межамі ордэна, а ордэн выключна з жанчын. Так, тэст поўнасцю скончаны. Мне ўсё падабаецца. Каладан, мы селянін, і мы Бена Гессерит трэніроўку прайшлі. Я сказаў праўду.
put your hand in the box. Зараз для тих, хто не ведае ні ўвогуле, што адбываецца з Гом Джабарам, я патлумачу пасля, але у нас зараз шмат катсцэн будзе. I hold at your neck the Gom Jabbar, the high-handed enemy. Don't pull away or you will die. Great plots are afoot in the Imperium, and the currents of intrigue run deeply. Arrakis is the key, and the Fremen are missing. You will go to Arrakis as our agent, prisoner. You have one task. Find the Fremen. Wake the sleeper. Everything depends on this. Do you understand? Я ўсё зразумеў. Знайсці фрэменаў. Абудзіць спячага. Good. You speak truth. But here is the rest of it. There is only one rule. Keep your hand in the box and live. Withdraw it and die. An animal would gnaw off its own hand to escape the pain. And we can only be served by humans. Find the Fremen. Wake the sleeper. You will know when it is done. You're wrong. It's just an off-world. No, not the Al-Shaheed Ahadi. No, Arista said it was just a dream. I agree, but she is almost Sayadina.
Вось і мы. Давайте для тых, хто ведае пра сусвет, мне шмат тлумачыць не патрэбна, але давайте базавыя рэчы трошкі. Мы на планеце Дюна, альбо Аракіс. Аракіс гэта, па-мойму, яе родное імя увогуле Аракіс, але я зараз могу паблытаць, можа, наадварот. Гэта не вельмі прынцыпова зараз. Мы з'яўляемся заключоным, мы літаральна вязень, які быў накіраваны, чаго ў нас жывот баліць, ну, нам пашкодзілі, нас пабілі, і мы упалі, увогуле карабель разбіўся цюрэмны, на якім мы ляцелі. Препадобная маць, якую сустрэць, ну, гэта крута, калі вы пабачыце препадобную маці ў гэтым сусвеце, гэта вельмі асабісты ранг, адзін з лідараў Бена Гессерит. І вось справа якая? Тое, што яна правяла нам праверку, і праверку, якая звычайна робіцца, нават калі вы круты нейкі там супер-пупер чэл у гэтым сусвеце, праверку Гом-Джабарам робяцца толькі для тых, хто плануецца, што ён будзе кіраваць, то бок лідараў на потым на вельмі доўга. Яна праверыла нас на тое, каб мы былі лідарам чалавецтва, скажам так. Такія праверкі праводзяцца спецыяльна, каб адрозніць па тыпу чалавека ад жывёлы. Таму што толькі чалавек можа па тыпу кіраваць іншымі людзьмі. І сутнасць праверкі ў тым, што калі вы як бы гатовыя, што ў вас мацней па тыпу інстынкт самазахавання альбо па тыпу розум ваш, ну, разуменне сітуацыі. Вось, па тыпу ці здольны ты трымаць вольны розум, нават калі гэта самае, нават калі ўсё дрэнна для цябе. Вось, дарэчы, Кріс, хутчэй за ўсё. Так, яшчэ сімбалі. Вось, у гэтым мы сусвеце, як візіт да дантыста, ну, літаральна. Праверка Гом-Джабар дантыст, вось, прыкладна так працуе. Мы у бягучых падзеях, зноў жа, а зараз тое, што адрозніваецца ад падзей, тое, што вы чыталі ў кнігах альбо глядзелі ў кіно. Вітаю, Вячаславіч. Для тых, хто тое, што адрозніваецца ад кіно альбо кніг, мы зараз у паралельнай сусвеце, зараз далей ўжо могуць пайсці спойлеры да кнігі, вось, але мы ў паралельным сусвеце ад падзей кнігі і кіно. Вось. Прынцыповая розніца у нас ёсць, і яна, як бы, я не ведаю, як без спойлераў вам патлумачыць, так? Нам патрэбна кінжальчык сабе зрабіць. Вось. Прынцыповая розніца ў тым, што яна як бы кананічна, мы у кананічнай версіі проста ў іншай версіі сусвета. То бок гэта як бы канон, але канон таму, што гэта трэба ведаць, як працуе кніга і кіно. Вось. Вітаю, Метэйгорый. Так, давайте, ножичком. Вось. Так, давайте трошкі мы можам вады з гэтых раслінак набраць, але вельмі мінімум невялічкі. Зусім маленечкая колькасць вады. Вось. У гэтым сусвеце, у гэтай рэальнасці усе фрымены былі забіты. Іх больш не засталося. Падзеі пайшлі не так з самага пачатку, скажам так, у адрозненне ад кнігі і кіно, яны адбыліся ў момант яшчэ да пачатку кнігі і кіно. Гэта розніца якраз такі ў тым, так, гэта нам спатрэбіцца. Можам зрабіць сабе трошкі лячэння. Падзеі пачалі адрознівацца ў момант, калі леді Джесіка, для тых, хто ведае, той ведае, яна нарадзіла ў выніку не Пола Атрейдыса, яна нарадзіла дачку замест сына. Так, зрабіла, нарадзіла канкрэтна таго, каго жадаў ордэн Бена Гессерит. Таму што яны жадалі, каб яна нарадзіла дачку. Яна гэта і зрабіла, яна выканала загад. За гэтага яна прайшла поўную сваю трэніроўку ў Бена Гессерит. І, дзякуючы гэтаму, яна змагла спыніць гэтага самага здраду ў доме Атрейдысаў, калі яны прыбылі на Аракіс, і ў выніку дом Атрейдыс выстаяў, і зараз мы ў падзеях, дзе дом Атрейдыс ваюе з Харконінамі на Аракісе, і тут яшчэ і высаджаны поўны легіён там сардаўкараў імперскіх, якія назіраюць за тым, каб здабыча спайса ішла ў парадку, не гледзячы на разборкі паміж двума вялікімі дамамі.
Чарвякі на месцы. Чарвякі, з чарвякамі, наадварот, нічога не здарылася, таму што па падзеях кнігі з чарвякамі не ўсё добра становіцца, але гэта я далёка забегаю. Калі вы не чыталі кнігу, вам мае спасылачкі ўвогуле не зразумела будуць. На Дюну 2 адпраўляецца 100, дзякую, вялікі Вячеславіч. А гэта што за таемны рэльеф? Ты маеш на ўвазе галоўнага героя? Альбо каго? Это вось тюремны карабель, на якім мы прыбылі, якіх збілі. So then, you're not quite dead. Now you will know a thing that few but the Fremen have seen. For many, the last thing they saw before they were slaughtered. Come, let us speak of our escape. Twin comets in the sky, a rebirth from fire and death. Я маю на увазі стрим увечері. Стрим увечері адбываецца таму, што я жадаю гуляць у Dune Awakening, а як же вам пропускаць увогуле па тыпу такую штуку, так? Я не жадаю гэта рабіць у звычайны час, таму што я жадаю прайсці Clair Obscur, інакш Dune Awakening не вельмі мае канца, як бы такого лагічнага. Можа, сюжэтна і мае канец, але гэта ўсё ж такі, хоць і сюжэтная, але ў той жа момант гэта ММО, ну па тыпу яна нашмат гульцоў разлічана, яна не мае такога вось канца зараз. Я думаю, што лейтгейм яшчэ слабаваты будзе ў гульні. Вось, хоць родмап ёсць, але пакуль я бачыў толькі першыя пару лакацый, і там яны прадумалі даволі далёка насамрэч усяго. Вось, яшчэ паглядзім, як яны будуць развіваць, але гэта можа быць па тыпу стрым, потым я прапушчу там вечар, сам пагуляюся ў цішыні. Вось, а потым зноў яшчэ не паставлю. Гэта будзе пад настрой такія стрымы па Dune Awakening, паглядзім. Вось. Я чытала першую кнігу недзе гадоў 25 таму і фільм новы не глядзела. Ну, даўно было, так. А я толькі чытаў гульню на Sega. Ідзе анонс у Blue Sky. Там з-за таго, што гэта рандомны стрым, раптоўны стрым, я не жадаю замарочвацца з анонсамі, таму гэта вы як трапіце на іх, так трапіце. Вось, яны зусім не абавязковыя, зусім не кантраляваныя, просто я пажадаў, я запусціў. Я вырашыў зараз, што мне патрэбна пайсці там нешта парабіць. Я возьму да выключу яго. Абыкнуў, ён можете не чакаць, што ён будзе вельмі рэгулярны. І давайте бягучае, што адбылося. Перад намі чэл, які хутчэй за ўсё Фрімен. Хутчэй, магчыма Фрімен. Па яму складана сказаць. У яго блакітныя вочы, выдаюць вялікае выкарыстанне спайса, але на Аракісе амаль ва ўсіх ён ёсць. І нават калі вы не на Аракісе, вы ўсё роўно можете атрымаць сабе такія блакітныя вочы, калі вы будзеце дастаткова спецыю прымаць. Спецыя ў сусвеце Дюны гэта асноўная, самая драгацэнная рэч ва ўсім сусвеце, гэтым сусвеце. І яна дае самую важную рэч, гэта прадказанне. Магчымасць бачыць, гэта не толькі наркотык, а гэта яшчэ і магчымасць прадбачыць шматлікія варыянты падзей, ну, па тыпу прадбачыць будучыню. Раскрывае, скажем так, патэнцыял чалавечы. Канкрэтна гэтая спецыя выкарыстоўваецца, чаму яна такая важная, чаму яна такая драгацэнная? Не таму, што гэта проста наркотык, а таму, што яна дазваляе навігатарам, людзям, без дапамогі камп'ютараў праводзіць караблі скрозь космас без памылак. Вось, інакш яны заблытаюцца, заблукаюць, зламаюцца. Вось, і каб гэтаму дапамагчы, яны выкарыстоўваюць спецыю. А транспартыроўка каштуе да халеры. Перасунуцца з адной планеты на іншую, гэта гіганцкія грошы па мясцовых мерках. І ўсім кіруе ў гэтым сэнсе адна адзіная касмічная гільдыя. Яна мае поўны кантроль на перавозкі ў космосе ўвогуле. Прабачце, але ў мае школьныя гады нас пужалі спайсам.
Гэта вось спайс спецыя і ну як бы спайс атрымаў сваю назву ад дзюны. Так. Ну метаігора, я табе скажу, адваротная рэч адбылася. Дзюна выйшла першай кнігі ў 60-х, по-мойму, 70-х, я магу памыляцца. Вось, так што задоўга да нашай школы гэта было. Вось. Хто ты такі? Ну, вось, мне вельмі падабаецца, што мы зараз вельмі важная рэч у нас ёсць. Ось, няма чаго на сонцы стаяць. Маё імя Зантара. І мой кампаньён гэта Ноктуа. Ён, хутчэй за ўсё, не будзе вельмі адказваць на ўсё, таму што ўсё ж такі ён, як бы, мы ў крытычнай сітуацыі. Ён чэл, які збіў карабель з вязнямі, так? І хто прыляцеў да нас, гэта сардаўкары, імперская гвардыя, якая прыляцела і адразу ачапіла ўсю гэтую скалу разам з намі і гэтым караблём. Я тады пра Дзюну нават не чуў. Ну, я кажу, Дзюна даволі старая кніга. Даволі цікавы ў канцэпце сваім. Месца пророцтва, месца смерти и пророцтва. Мы находимся у долине Реха. Так, як мы разбилися? А гэта ж ён уже подстрелил нас, не? Ну так, это ён про сябе кажа. Нават калі мы не ведаем гэта. But there are so many fitting that description. There's Ну, a way through the barricade, if you do as I say. Так, які шлях праз барикади? Чому мені тобі повинен тобі довіряти? У нас є варіант діалогу, який відповідає нашому бекграунду, конкретно нашій планеті Каладан. Гонор. Я плачу тобі свій довг, я обіцяю. Нам потрібно захопити один з орнітоптерів. Их протокол заставаться, ну, не снижаться и забивать все, что будет рухаться унизе. Ну, по типу не спускаючися. Як нам спустить одного, и тут ты мне и допоможешь. Ты можешь пробраться на Протеус и знайти командный модуль. Ты можешь активовать капитанские... Я не поспел. Карацей, капітан адзін са шляхты, і у яго павінен быць маячок, які можна актываваць па тыпу яму патрэбна дапамога. І вось тады яны і пасадзяць свой арнітоптер. Дропс упаў. Дарэчы, я не ведаю, што там за дропсы. Ён аўтаматычна актываваўся ў мяне, калі я запусціў гульню, ну, па тыпу на Твічы. Вось. Цікава, што там, таму што я сам сабе жадаю. Што там за дропс такі. Так, сардаўкар тут для того, что каб оборонить нас, блин, что за тупые пытания. Так, увайсці на карабель, знайсці капітана, актываваць трансмітер, што-небудзь яшчэ? Ён дапаможа нам звязвацца з ім. І зараз цікавая штука. Я ўжо казаў, што гэта выжывач, і гэта даволі тыповы выжывач, шмат у чым. Але не ва ўсім. Напрыклад, трымацца цяней карысна, таму што сонца тут, каб здаек паліць, і яно вельмі небяспечнае. Таму мы кожнае наше перасоўванне, дзе б мы не рухаліся, калі б мы не рухаліся, нам патрэбна сачыць, каб мы не пераграваліся. Нам лепей заставацца ў ценню, таму што, бачыце, зверху запаўняецца такая палоска, якая запаўняецца даволі хутенька. Любы цень нам ў дапамогу ідзе. Таму мы час ад часу будзем спыняцца ў ценях і хавацца там. І вады зараз трошки забярем. Я любіў чытаць розную фантастыку, свет смерти ці жалезны пацук Гары Гаррісона, але на Дзюну не патрапіў. То бок нават у кнігарнях, бібліятэках ніхто не прапановаў пачытаць, дзіва. Яна... Не ведаю чаму. Я не магу патлумачыць, таму што яна прайшла міма мяне так же сама, я даведаўся пра яе з Дзюны 2, ну, з гульні. І з таго моманту мне вельмі хацелася пачытаць, але прачытаў я першую Дзюну насамрэч не той, каб даўно. Зусім недаўно ў параўнанні. Так, за іх нічого нельга падабраць.
Тут мы у тени корабля будем еще Seal добро. themselves inside. Search the Что-нибудь есть? prisoners for a cut array. And Offworlder. Так, забираем, что магчыма. У The нас cut есть array is резак. primarily a mining tool, Offworlder. You'll need it for harvesting resources. Using it to cut open ships is an added benefit. Разрезалися. Побралися. The captain's room is blocked by a pentashield. Так, You'll нам need a треба на кораблі pentashield key to знайти pass through. мясцовыя танжыкі. Яны звычайна вось так выглядаюць. У вас пазаблакаваны некаторыя сектары, вам патрэбны адпаведныя ключы, каб туды трапіць. Так, тут нам рызак хутчэй зараз патрэбіцца. Так. Адрэжам гэта і вось тут адрэжам. Ready your weapon, Offworlder. І першы вораг. Ахоўнік у караблі. В принципе, першы ворагі не аб чым. Я просто запінаю. Так. Парыраванне нам зараз пакажуць. Parry your opponents just as their strikes will hit you. Блін, This а should яны stagger them пабадзёры and rob за you of бэтку. opportunity. Так, нормально. Eyes on target. Блин, You're not leaving here alive. давайте. Я подловлю. Парыраванне ёсць. Яны шыішка ворагаў стала мацней за бэтку. Яны больш бадзёрыя сталі ворагі. А, блин, меня так порежуть. Да, блин. Все, серую полную провела. Отпусти меня отсюда. Есть. Все забил. Яна популярная больше на заходе. Не ведаю табе. На гэта адказу у мяне для цябе няма. Так, я выпадкова трапіла на яе бібліятэцы санаторыя. Хто даведаўся пра Дюну ў гульні плюс у чат. Угу. А потом до нас хто сам са стрымераў прыяднаецца. Ты маеш на ўвазе у самой Дюне? Ну, па тыпу ў гульне? Планаў такіх размоў не было. Я думаю, што... Глядзіце, тут ёсць даволі цікавая штука. Тут ёсць гільдыі, тут ёсць свая база на групоўку. Так, дэш. Так. Ну. Ось рывок. Але энергія ман не засталося. Тут ёсць гільдыі, тут ёсць базы, гільдыі, альбо, ну, увогуле на некалькі чалавек, наколькі заўгодна там чым можна будаваць. І калі хтосьці будзе жадаць прыяднацца, я думаю, я магу арганізаваць нейкую базу. І можна нешта арганізаваць, в прынцыпе, па тыпу на групоўку. Вось. Пакуль як бы пра гэта гаворкі не было, я сам нічога не планаваў, я буду гуляць проста ў сваё задавальненне, калі будзе атрымлівацца, і там ужо буду вырашаць. Гэты вораг без шчыта яшчэ. Добра. Пра шчыты трэба патлумачыць за мясцовы вораг шчытовы. А вось і шчыт з'явіўся. Давайце пра шчыты пагаворым. Гэта таксама вельмі важны такі элемент трохі Дюны. Гэта сярэднявечныя разборкі, якія часта адбываюцца рыцарамі на мячах, літаральна. Вось, але гэтаму ёсць тлумачэнне тэхналагічнае. Што вы знайшлі ў гэтым сусвеце? Гэта шчыты. Шчыты, якія супрацькінетычныя. У чым прыкладаць кінетычнага шчыта? У тым, што чым хутчэй нешта набліжаецца да цэлі, тым лепей гэты шчыт абараняе ад гэтай цэлі. То бок, ну, па тыпу, напрыклад, куля ляціць, і яна гэтым шчытом проста адкінецца адразу. І хуткі удар клінком нават адкінецца ад шчыта. А вось павольная атака, яна не заблакуецца. І шчыты — гэта штука, якая, у прынцыпе, калі чалавек можа дазволіць сабе шчыт, ён, у прынцыпе, няблага абаронены ад любой пагрозы. Яго проста так не забіць, яго патрэбна падысці і павольненька клінком. Таму сталі папулярны яды, інтрыгі і іншае. Скажем так, сфармавала сусвет у нейкім пэўным сэнсе. Вось. Забароненая лазерная зброя у сусвеце, яна ёсць. Ядерная зброя забаронена супраць карыстання супраць людзей. Гэта забаронена кайлін, то бок правіламі кайлі, по-моему, кайлін, правіламі бойкі, па тыпу ганарлівай бойкі, скажем так. Таму ядерную зброю, напрыклад, вялікія дома не могуць выкарыстоўваць. Просто так. Вось. Так. Я даведаўся пра Дюну толькі тады, калі пачалі моцна форсіць і убіў тэга. Ага.
А так со светом кнігі не займемся. Ну я сам пазнаёміўся літаральна кнігу першую я насамрэч прачытаў, праслухаў нават. Ужо на выхадзе першага фільма, альбо перад ім, альбо адразу пасля яго, я не памятаю дакладна. Ну вось з новых фільмаў. Я глядзеў старую Дюну, старую по тыпу 80-х, по-моему. Але я яе тады не зразумеў, я малы быў занадта. Так, у нас есть павольныя атакі, то бок у нас в баявой сістэме есть павольныя атакі, які дазволяць прабіцца скрозь шчыт. Я мол. Мы без шчыта, мы такой ганарлівай штукі не маем. Трэба запарыраваць і павольна яму прабіцца, прабрацца сквозь шчыт. Давай. Давай, атакуй. Ёсць? Павольная атака. Пробились сквозь щит. Трымаецца? Ёсць? Забілі. Так, нам патрэбна палечыцца. О, вось, карабель не такі вялікі. Тут усё трэніровачнае больш. Мы зараз ключ атрымаем. І капітан будзе. Вось он капітан. Ён адзін са шляхты. Гэта прымусіць арнітоптары сардаукараў опусціцца на зямлю. Шмат чаго ў дызайне яны ўзялі з кіно. Вы можете пабачыць як мінімум арнітоптары. Вось, яны дызайн іх літаральна скрадзены з фільма. Дюна падобна Рыдзіка, сусвет Дюны гэта 100% по тыпу разборкі гульня престолаў толькі у ну такі сярэднявечны і больш фантастычны, чым фэнтэзійны. I know. That's why I brought you here. Сардаукары, вось зараз гэты чел, супроць якога ён змагаецца у мас, ну яны абодва масы, але той, які пралетел на арнітоптары. Это імперская гвардыя, яны элітныя байцы, якія, ну, скажем так, лічацца амаль непераможнымі. Суперадукаваныя байцы, якія проста валяць як божанькі. Адзінае, хто ва ўсім сусвеце могуць ім супрацьстаяць, гэта фрымены. Фрымены гэта жыхары вось гэтай планеты. Пры гэтым у падзеях як бы лічыцца, што яны насамрэч не халеры, нават фрымены, ну проста абарыгены мясцовыя. Харконнен, напрыклад, іх усур'ёз не ўспрымалі ніколі. І пра тое, што яны такія крутыя, усе даведаліся занадта позна, скажем так. Кіраваць арнітоптарам нам, арнітоптар прапусціць скрозь бар'ер, які яны паднялі, таму у нас ёсць магчымасць зараз бегчы. Вось гэтага ўжо далей не было, ну, скажем так. Чакайце-ка, якога хера? Мы разбіліся, так?
But now you need to run. The sandworm is coming. Червь наближається. No. А, я... Почекайте, там... Ні, там сардука подається. Почекайте, Зантара помер, що ж таке? Як так? Як він мог померти? Нечто не так, я не розумію. Добре, ми прибули, насамрэч, у основную частку. Catch your breath. А чаму? When the Thopter went down, Вось the он storm пайшоў. took us far off course. My leg is bad. Не, гэта чалавек, гэта кулец. I need to lay low and treat it before it gets worse. But fear not, Offworlder. Noctua can cover the ground between us with little effort. She will be my eye in the sky, so I can continue to offer my sage advice. Я не разумею гэтага моманту ў гульне. Я думаў, гэта ў бэце вырезаны момант. Craft yourself some clothing. That Mauler outfit won't cut it out here. Карацей, што мне не складаецца, гэта дзе зараз вось гэта Зантара. Ён сядзеў з намі ў арнітоптары. Арнітоптар пакінулі мы ззаду, яго пашкоджана нага. Як ён... Ну, мы разбіліся за карыолісавай навальніцы, так, пясчанай. І я не разумею, куды ён падзеўся. І чаму ён і ўсё яшчэ жывы. Я думаў, гэта ў бэцы проста абрэзаны момант, але не. Вось. Карацей, нам патрэбна палепшаная... Ну, оп, чэрвь там. Мы зараз на адкрытай тэрыторыі, насамрэч. Усё. Мы зараз бачылі нават гульца, я ўпэўнены, там гулец пабег. Ось, кудысьці. Але нам патрэбна трохі рэсурсаў і зрабіць сабе якую-небудзь простенькую вопратку. Хаця бы нейкія абмоткі. Замест таго, што мы зараз носім, таму што гэта ўвогуле капзда для Аракіса. Меч нам не дадуць, меч прыйдзецца крафціць. Даследаванне. Так, даследаванне зброя. Так, гэта мне ўсё падчынена. А галоўны квест у мяне... Ну, вось, простую вопратку навучыцца рабіць. Дысцыпліна водная. І гэта я яшчэ не магу рабіць. Ну, вось тады. Вось она базовая, даследаванне. Пункт у меня даследавання ёсць, так? Чаму я не магу? Ось. З'явілася. Усё. Даследавалі самую базовую вопратку. З астатнім будзем разбірацца па патрабаванню, скажем так, гульні, таму што я, у прынцыпе, адчыніў сабе большасць. Чакайце-ка, мне высадзіла на іншае месца? Цікава, гэта лакацыя выглядае па-іншаму, яна не такая ж самая, як была на бэце. Добра, цікава. Ну, добра, што ноч наступае. Давайте знойдзем сабе нейкае. У нас няма вады, то бок тая вада злева знізу у нас ёсць вада. Вада вельмі важны рэсурс. І ежу тут здабываць добра не патрэбна. Дабраны ж табе, Рэгана. Вось. А чаго іх рэсурс спайс, а не вада, калі яны ў пустыні, як у Мэдмаксе? Вада суперважны рэсурс. Дарэчы, ну, по тыпу спайс суперважны для ўсіх ва ўсёй вселенной. Вось бачыце, гэты здаравенны карабель. Вось тым людзям на караблі спайс супер патрэбны. Прымены спайс цэняць, але не настолькі. Ваду яны цэняць значна мацней. Таму яны плацяць спайсам, ну, напрыклад, адкупаюцца ад тых, хто зацікаўлены занадта за імі назіраюць. Вось. Гэта лакацыя адрозніваецца таго, што было. Цікава. Так, 100% гулец. Бачце? Вось там вось стаіць, тупіць. Малаверагодна, што гэта проста хтосьці. Зараз ноч, вада выкарыстоўваецца не так актыўна, і мы можам на соненькі стаяць. Ну, па тыпу на адкрытай мясцовасці. Так. А вось была ж і па Мэдмаксу гульня, калі я не памыляюся. Рейдж, так. Не, пачакайце-ка. Рейдж не па Мэдмаксу. Рейдж проста Рейдж. Мэдмакс ёсць асабістая гульня Мэдмакс. Рейдж проста тэматыку трошкі, ну, мае трохі агульную. Так, я зараз трохі затрындзеўся. Нам патрэбна зрабіць сет, які я магу хутчэй за ўсё рабіць прямо ў поле. Давайте гэта вось вопратку простенькую наробім. Так, гэта ўсё. Мне на ўсё хапае рэсурсаў нават, так? Ну, цудоўна. Я тады зараз апрануся. Хаця б базава. Яно аўтаматам мне ўсё пазамяняе, не? Не пазамяняе, прыйдзецца рукамі апранаць. Так. І апошні. Ён яшчэ крафціцца, вось ёсць. Усё. Хаця бы базавая нейкая проста сабе зрабілі. Але нешта лепей нам ужо спатрэбіцца як мага хутчэй.
Very few people are foolhardy enough to use shields this Зачем мне deep in довго the хайпувала? sands. Я нават скажу, не And that хайпувала is так. to your advantage. Там, дзе маркетинг, пакуль маркетинг працаваў, яна была на слуху. Вітаю рэйдераў, вітаю Nine Ravens, вітаю ўсіх. Сёння у нас раптоўна стрым, не зусім звычайна для гэтага часу для мяне. Вось, сяджу, калупаю вышэйшую некалькі гадзін таму, гадзін 5 назад, Dune Awakening, якую я ўжо ў бэтку гуляў. Мы толькі перажылі падзенне арнітоптера. Рэволюцыя буры набліжаецца, альбо што? Не, мне падаецца. Перажыў нападзенне гэтых самых сардоўкараў, і зараз мы пасярэдзіне пустыні проста сярод нічога спрабуем. Вось тут трохі. Так, чарвяк вось там пайшоў, усё зразумеў. Давайте не будем вельмі. Чэрві в асноўным на глыбокім пяску, і тут ёсць нават датчыкі, калі мы зараз на пясок перайдзем, чэрві датчык з'явіцца. Не з'яўляецца? Блин, чаго ён не з'яўляецца, он павінен. Не? А дзе? Можа занадта мала месца тут для... Вось, бачыце ўнізе? Вось, чэрвячок нас можа так знайсці. Калі будзем занадта шмат тупаць. Вітаю, дзед Максім. Так. Травой амоталіся, гэта літаральна мы, літаральна на гэтым. Вось, дарэчы, пачакайце, гэта вось гулец, напрыклад. Звычайна. Чи Антона. Ты ўсё сабраў? Не ўсё сабраў. А мы ў зоне, якая без ПВП, то бок гэта ПВЕшная зона, тут не абавязкова, тут нават, па-моему, немагчыма змагацца адзін з адным, калі не абвясціць канлі адзін аднаму. Паглядзім яшчэ. Дарэчы, што мне за здольнасць? Я ўзяў сабе, што гэта? Кампэл. Можна прымусіць ворага падпарадкавацца табе, то бок ён проста падыдзе да мяне. Чало разбираецца. Давайте дапаможам яму. То не пачору вырашыў зайсці. Так. У нас пакуль дальнабойнай зброі ніякай няма. У нас толькі гэты ножык ёсць. Адзінае, чым можам гэта самае паказаць камусьці хоць штосьці. Так. Паведамленняў шмат, дайце ка момант. Скарыстаўся магчымасцю зарэйдзіць, мабыць, упершыню атрымалася. Так. Не пытайце заўсёды стрыміў раней за цябе. Можна коротка пра сюжэт? Хто мы і адкуль? Зараз распавяду. Так, у мяне Бена Гессерит. Тут вы ўсе, ты адразу ўсё, ты адразу можаш усё, але ў мяне базовая галіна, пакуль Бена Гессерит, астатнія не разлучаны. Вось. Сюжэт. Як бы так патлумачыць сюжэт? Мы знаходзімся... Тут залежыць ад таго, ці па тыпу вядома пра кнігу ці не. Па тыпу, наколькі вядома кніга. Калі без кнігі, апішу так. Мы проста чалавек, які чамусьці вельмі важны для Бена Гессерит. Бена Гессерит — гэта ордэн такі. Жанчын, які кіруе, з ценяў кіруе галактыкай. Вось. Чамусьці ім вельмі патрэбна, яны адпраўляюць агента, то бок нас, спячага аднаго са сваіх агентаў, адпраўляюць на Аракіс, на Дюну, планету, каб мы знайшлі фрыменаў. Фрымены — гэта народ, які тут як бы жыў раней. У гэтых падзеях іх усіх забілі. Мы сустрэлі толькі аднаго з іх, і гэта ўжо само па сабе шчасце, бо лічыцца, што яны ўсе ўжо перабіты. Дарэчы, база гульца, калі вам цікава, нейкага. Вось. І атрымліваецца, мы ў гэтых баягучых падзеях і спрабуем як бы выканаць загад Бена Гессерит. Пры гэтым як бы нам ніякіх кірункаў яны не далі. Мы неяк пашчасціла нам сустрэць гэтага фрымена, але на гэтым, у прынцыпе, нашы шчасці і скончваюцца. Нам патрэбна больш жалеза. Во, нам гэта падыдзе. Так, з якога боку цябе разрэзаць? Мы трошки туторыял зараз праходзім, мне в асноўным расказваем, што рабіць і як. Вось. Выглядае даволі смачненька, так, і яна даволі такая вайбовая. Плюс яшчэ гэта ММО, то бок база яшчэ аднаго гульца нейкага. Яна даволі такая... яшчэ... у прынцыпе, чаго я чакаў. Гульня выйшла ўсяго некалькі гадзін таму, вядома, што тут паўсюль будуць базы. Базы разрушаюцца з часам, і яны неўстойлівыя. Як бы тут час ад часу пралятае пясчаная буря, якая знішчае амаль усё на сваім шляху.
і калі ў базы недастаткова абароны, то яна будзе знішчана. А таму гулец, які закінуў сваю базу і не гуляе пэўны час, яго базу яна разрушыцца з часам. Патрэбна падтрымліваць шчыт гэтай базы. Гэта не вельмі складана, калі ты плюс-мінус актыўна гуляеш, па тыпу заходзіш раз у там некалькі дзён альбо ў тыдзень, просто плюс-мінус на доўгі час. Таму вы можете спакойна падтрымліваць базу, і чым больш у вас база, тым больш вам актыўна пажадана гуляць. Вялікую базу вам будаваць не абавязкова, але калі вы жадаеце гуляць групай людзей, то так, я чую чарвя у тым баку. Вельмі круто чарве гучаць. Ранейшы просто. Можна змяніць сервер. Гэтага я не ведаю. Так. Нам патрэбна вынайсці пісталет мясцовы. Так. Маула пістол. Вось ён. Самы базовый пісталет, які мы можам нават зрабіць без базы. База вам патрэбна літаральна для крафта, то бок каб рабіць рэчы палепей, чым тое, што у вас ёсць. Так, у мяне ёсць маула пістол. Маяк таксама было бы няблага, мне толькі тэхналогіі не хапае. Давайте тут пакуль рабіць тое, што кажа квест. Так. Пісталет ёсць, давайте яго і зробім. Крафт. Давайте. Крафце пісталет і дарты для яго. Давайте на максимум колькі можам. Нам сказалі ўвогуле 90 іх зрабіць, ё-моё. Так, пакуль ноч мы можам спакойна перасоўвацца, у прынцыпе у нас все ў парадку. Але хутка сонца выйдзе і ўжо будзе не настолькі комфортна нам. Так, дротакі у нас ёсць. І квест працягваецца далей. Вось, даследаваць маячкі нам ужо далі. Дзе там маячок? Маячкі дазваляюць нам вяртацца рэспаўніцца, калі базы няма, гэта ўвогуле вельмі карысна. Так, дзе яны падарожжа вось тут павінна быць. Вось яны маячкі. Адзін нам у прынцыпе хопіць пакуль. Знайшлі, зрабіць мне... Ага, на іх патрэбна жалеза таксама. Давайте шукаць, дзе жалеза знайсці. Вось. А ты можешь разбурать? Ночью разбурать... ночью разбурать. Разбурать я не могу. Базы іншых гульцоў у PvP рэжыме, хутчэй за ўсё, можна напады рабіць. Рэйды нейкія. Але я на тэрыторыі PvE, гэта самая пачатковая лакацыя. Акрамя туторыяльнай лакацыі, якая ўвогуле там закрытая на аднаго гульца, як бы вы... Завязку сюжэта, як вы бачыце. Нешта жалеза ні халеры няма. Вось гэта нельга разабраць, не? Не, нельга. Яны іх ту пячору бліжэй перанеслі. Ну, дзякуй Богу, мне далёка бегаць не прыйдзецца. Там на бэце прыходзілася да гэтай пячоры яшчэ бегчы і бегчы. Так, дайце хоць жалеза хоць якога. Так, вось метал першы. Так. А дзе бы яшчэ жалеза? Нешта не шанцуе мне. Ночу кайфова, сонца лухта. Для ракеса гэта вельмі актуальна. Во, зараз мне кажа, што мне ўжо дастаткова, каб накрафціць. Не, пачакайце-ка. Не хапае, не халера, мне яшчэ 18 кавалкаў. Мне падаецца з таго, што шмат гульцоў. Усе больш актыўна... Ну, зараз гэта лакацыя перанасычана. Я зараз прычым скарыстаўся здольнасцю. Трэба яшчэ паэксперыментаваць з ёю трохі. У мяне не было, я на бэтцы карыстаўся іншай гісторыяй, ну, па пачаткам. І у мяне такой здольнасці не было. Узяць усё. О, вось гэта можна разабраць. Так. Так. Ёсць? Тут не патрэбна паўгадзіны. Вы рэдка стаіце і здабываеце штосьці, ну, па-тыпу калупаеце. Такое рэдка даволі. Усё падбіраецца аўтаматычна, вы проста бяжыце і здабываеце. Так, мне падаецца, зараз мне хопіць. Так. Крафт. Так, зараз мне хапае. Давайте крафт. Мне маяк на рэсп патрэбны. Я так што зразумеў, сюжэт бліжэй да серыялу, чым да экранізацыі Вільнёва і класічнай кнігі. Сярод уласнікаў гульні няма Netflixу ці HBO. О, не, глядзі, гэта гэта зусім не канон, ну як бы не падзеі, там нешта. Мне падаецца, чэрвь камусьці базу раздзяўбаў толькі што я бачу. Прыгажуся-ка,
Вось па падзеях гэтага самага яны сюжэт не кнігі, сюжэт не кіно, таму што мы ў рэальнасці, дзе Пол Атрейдес ніколі не нарадзіўся. Вось такая штука, і ў гэты момант усе падзеі пайшлі па іншаму шляху. Вось мы ў сусвеце, дзе няма Пола Атрейдеса, і нам гэта расказвае Пол Атрейдес у самым пачатку гульні. Для тых, хто не разумее, што за лухта, вось тут-то гэта становіцца раптоўна кананічным. Па тыпу Пол Атрейдес ведае, што можа адбыцца, што не можа адбыцца. І ён можа расказаць пра сусвет, у якіх ён ніколі не нараджаўся. Так што, ў прынцыпе, яна гульня як бы канон. Проста канон паралельны падзеям. Так, мне цікава, а калі сонца выйдзе? Як мне гэта вызначыць? Проста па адчуванню арыентавацца? Мульцісусветы тут, ну гэта мульцісусвет як бы Дзюна заўсёды была пра розныя варыянты падзей. Так што ў прынцыпе нічога тут усё ў парадку. Давайте маяк паставім дзесьці ў нейкім дзіўным месцы. Вось тут, напрыклад. У мяне ён ёсць. Вось у бягучых падзеях, а гэта літаральна амаль падзеі першай кнігі па часу. Ўсё адбываецца па-іншаму. І фрымены ў гэтым сусвеце мертвы. Вось, фрыменаў няма, не засталося. Ну, амаль мы аднаго сустрэлі. Як я разумею, амаль усе мертвы, акрамя яго. Можа быць яшчэ некалькі. Але наша галоўная місія гэта знайсці фрыменаў, па тыпу фрыменаў знайсці ўсіх. Так, знайсці бінокль. Вынайсці бінокль. Добра, разглядам. Так. Калі засумуеш адзін гуляць у Дзюну, ёй прапанова. Якая? Кажы, мэтай горай, дзяліся. На парадігм адпраўляецца 9500, дзякую вялікі. Так, бінокль. Я чую чэрвь здесь неподалеку. Бінокль ёсць. Давайте яго зробім. Гэта базавыя вельмі прадметы, якія робяцца амаль адзін раз. Вось, напрыклад, бінокль. Вы яго робіце і потым больш ніколі не карыстаеце. У прынцыпе, можа быць карысна, што на сонца выходзіць. Я магу лагер нейкі даследаваць, дзесьці знайсці. Разбойнікаў я не бачу. Знайсці лагер, так? Усё, гэта залічыла, не? Мне патрэбна... Так. Ага, зразумеў. Вось так. Оп, азначылі. Так, яно лечыцца? Ворагі там. Адчапіцеся. Не збіраюся зараз з вамі змагацца. Што цікава, я зараз абыходжу як прыдурак. Сонца вылезла і ўсё, і праблема раптоўна. Я зараз перасоўваюся як бы гэта. Я зараз не магу нармальна надоўга заставацца на сонцы. Гэта будзе праблема. Буду перасоўвацца па ценю. Квест готовы. Ага, ну по типу забивать скавенджеров. Ну добро. Вельмі простыя квестики. Дык это, Метай горай, у чым прапанова? Я так і не адказаў. Блин, там ворагі. Я не адолюю цэлую групоўку іх. Мне патрэбна нейкі невялічкі лагер знайсці на 2, максимум 3 ворага. Я сабе адзначыў уже, так? Блин, а ён неяк... Я не могу сабе адзначыць там, то бок я могу толькі прыкладна тут напрамку ісці. Ладно. У нас простенький пистолет есть. Наш пистолет не аб чым, але гэта ўсё роўна не блага. Штосьці. Так, добра. Давайте яшчэ збіраем пакуль усё, в прынцыпе. Нам ресурсы лишние не будуць. Здаецца, я зараз... А, гэта гулец альбо... Блин. Это не гулец, не холеры. Ау! Ау! Бяжым, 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 нахрен яго. Чапіся. Психічны. Пачалося. Што пачалося? Хопіць?
Это ж не гулец, правильно? Гэта 100% не гулец. Ты збіраешся адчапляцца ад мяне ці не? У мяне крытычнае пашкоджанне. Ты адчэпішся тут ад мяне? Блин, ну стреляць умею. Ай! Давайте лечиться. Я занадто далёка ад яго лагера, і ён павінен быў ад мяне адстаць. У мяне... Блин, усё яшчэ працягвае бегчы за мной. Давайте просто пясок ужо пойдзем ад яго. Я жыць жадаю. Ён не адстае. У мяне просто здароўя няма. Я бы паспрабаваў пазмагацца, але гэта літаральна я там на пару удараў вытрымаю і ўсё. Блин, удар атрымаў сюды. Усё? Адчапіўся? Давайте яшчэ прабяжым, каб не працягваў бегчы за мной. Я зараз перагрэюся яшчэ. І вады ў нас ужо няшмат. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте металл, які ёсць па дарозе, пазбіраем. Блин, яшчэ адзін лагер ворагаў гэтых. Так, усё, мы ў цемры. Трохі бы хуценька нарабіць сабе медычных комплектаў. Як яны там? Дзе вы там? Баёўка, по-моему. Вось яна, хилкит. Давайте максимальную колькасць. Просто на ўсё, што ёсць. Только не кажите мне, что зараз не заўважыў яшчэ хтосьці. Так, усё, мы пакраху трохі зрабілі, зараз палечымся. Уф, нормально. Жывы. Є некалькі украінскіх стрімераў, якіх я гляджу уже некалькі год. Хлопцы адэкватныя, яны прямо зараз гуляюць у паці у Дзюну. Думаю, яны не будуць супраць, калі ты да іх далучышся. Наша Грэль таксама ведае там аднаго з іх. Я думаю, што я хутчэй бяру варыянт па тыпу сам сабе гуляць. І можа быць хтосьці па тыпу пажадае далучыцца. Ну і там на групу просто невялічкую базу нейкую замуціць. Я не разлічваю на нейкую па тыпу вялікі нейкі натоўп людзей. Я разумею, што хутчэй за ўсё гэта стрімеры і па тыпу іх там глядачэй да халеры. Так, гэта гулец. Это 100% гулец павінен быць. Бачыце, там скотча. Толькі чарвя ён усё роўна прываблівае. Так, давайте-ка, блин, я на сонцу. Так, што мне па квесту? Скілы. Я думаў, ты зараз прапануеш па тыпу, што ты далучышся. Я па такое падумаў. Так, дух бінду. Спринт бінду. Окей, добра. Вывучаем. Даволі неблагая здольнасць будзе. Можам лячыць наше цело больш эфектыўна пасля катастрафічных пашкоджанняў. Аўтаматычна можам адрэгенераваць да больш высокай вяршыні. А гэта дадатковае пашкоджанне ад клінка. Ну давайте пакуль рэгенерацыю. І пасіўную здольнасць эту возьмем. Ну? Яна не пасіўная, яна проста ёсць. Няблага. Добра. Это мы вучым. Так, тень. У нас тень скончваецца, трэба знайсці іншую. Перагрываемся. Так, зараз нам будзе навучанне базы будавання. Гэта самая трошки мутная штука. Нам патрэбна абраць удалае месца. Гэта самае важнае для нашай базы. Так, базы тут панабудавалі паўсюль. Я жадаю пабудаваць яе дзесьці блізка вось там. Давайте вось у тым баку дзесьці пабудуемся. Але гэта пра шырокую гэтую пустыню. Мне патрэбна яшчэ туды трапіць. І вады няшмат. І сонца. І чэрв. Блин, што рабіць? Трэба дзесьці вады бы здабыць. Хаця бы кветачкі гэтыя. Там мяне падаецца, мяне заўважылі. Так, давайте. Я не фанат сусвету, да і кошт пужае. Ну, я скажу, што гэта ўсё яшчэ як бы выжывач, трошки звычайны выжывач. То бок ён стылёвы. Ён вельмі, калі вы паглыбіцеся, зараз у мяне не вельмі атрымліваецца, я больш чатам размаўляю. Але калі вы паглыбіцеся, прыслухайцеся, як проста мурчыць чэрв пад пяском, як тут прыгожанька ўначы ты проста стаіш, у цябе там бачна карабель сардаўкара ў небёсах лётае. Вось, альбо вось гэты касмічны карабель, дзе вісіць гільдыі касмічнай. Гіганцкі гэты проста шаттл, гэта проста кайфуе. Так. Я жадаю прабрацца скрозь гэты вялікі пясок і дабрацца у... Так, а што гэта? Блин, я думаю...
Гэта, хутчэй за ўсё, мінна каверн. Хутчэй за ўсё, гульня разлічвае, што я пабудуюся тут. Давайте тут і пабудуюся тады. Але з ім. Давайте ось літаральна тут і бахнем базу. Толькі мне кажуць, збярыце яшчэ камяня. А дзе камяня мне надо быць? А, блин, якая тут база, калі тут паблізу уже чалавек паставіў сваю. Ну, давайте хоць збяром тут ресурсы. Так. Мы базу можем пабудаваць дзе заўгодна, але карысна яе паставіць дзесьці бліжэй да зямлі ўсё ж такі, а не ў паветры. О, тут чел. Бачите, чел будуецца. Літаральна на ўцёсе. Могу каменчик сабе знайсці дзесьці? Калі ласка. На жаль, у мяне няма нармальнага спуску ўніз. А! Цішэй, цішэй. Спускаюся як магу. Ось, за прапанову дзякую вялікі Метайгоры. Я яшчэ падумаю над гэтым, добра? Таму што я не увогуле, у прынцыпе, з самага пачатку не вельмі планаваў Дюну-та і стрыміць. Я планаваў сабе там цягненька пагуляцца і як бы гэта тупіць, карацей, у ёй. Вось. Але ў той жа момант як бы не падзяліцца гэтым, ну, трошкі як бы таксама лухта атрымліваецца. Чаму бы не, правильно? Таму што калі ўжо вы такое пабачыце яшчэ. Так, мы зноў перагрэліся. Вось тут можна было бы пабудавацца. Тут, в принципе, не такое благое место. Ресурсов только ніяких нема. Блин, мы зараз перагрэемся, і у нас просто спячэмся нахрен на соннице. Так. Блин, гэтая база гэта... Ай, блин. Так, хаваемся у гэтым самым теню. Можа базу вось тут пабудаваць? Это вельмі дрэннае месца для базы, я скажу, таму што тут ёсць транспорт, і, напрыклад, яго хацелася бы запакаваць. Блин, у нас скончылася вода. Яго хацелася бы паркаваць на бяспечным месцы. А вось толькі запаркаваць, блин, калі мы тут, так гэта праблема. Так, давайте яшчэ. Гэты раслінкі нас ратуюць. І яны не заўсёды будуць. Літаральна ў наступнай лакацыі ўжо мы ніякіх раслінак не пабачым. Ось, нам патрэбна база зараз будзе, як мага хутчэй. Так, пакуль даследаванне. Даследаванне базавы набор гэтага самага будаўніцтва. Вось он. Самыя базавыя рэчы для будаўніцтва. Далей, што нам патрэбна? Пабудаваць яе, узяць і стварыць кансоль для падфайфа. Добра. Будуем. Ну, як робім прыладу для будавання. Готово. Так, і засталось толькі месца браць. Добра, просто нешта прыйшло ў галаву, думаю, чаму не прапанаваць. Так, за прапанову дзякуй, гэта 100%. Я ў любым выпадку ўдзячны, што накідваеце ідэі, бо я не тое, каб усё... Я думаю над штукамі, але не над усімі штукамі я добра думаю. Я некаторыя рэчы проста не прадумваю. Так. Гэта за мной палююць. Рэальна, можа я долю... Давайте-ка я паспрабую сваю новую здольнасць гэтую. Воу, не халеры сабе. Спринт-бінду. Толькі зараз мне падаецца, чэрвь за мной прыйдзе. Я чую, набліжаецца, не? Не набліжаецца, ўсё ў парадку. Спринт-бінду. Карысная штука. Трэба ў цень схавацца. Я думаю паспрабаваць усё ж такі дабрацца. Пачакайце, гэта я і дабраўся, у прынцыпе, далей. Тут яшчэ больш забудавана. Ё-моё. Хоць бы дзе... Самае цікавае, тое, што я казаў, усё, у прынцыпе, будзе балансавацца, то бок гэтыя вялікія базы, якія людзі будуюць, яны насамрэч лухта. Як бы сэнсаў у гэтым не шмат. Просто таму, што як бы гэтыя базы з часам разнясе, а яны... У самом пачатку вам не той, каб яны патрэбныя. Ну, і як бы база вам патрэбна... Ну, яна патрэбна хаця бы маленькая. Але вялікую базу будаваць у гэтай лакацыі вы бы не сталі. Так, а давайте вось тут. Можна будаваць? Ага, і толькі я пажадаю пабудавацца дзесьці. Занадта блізка да іншай базы. Я магу разгарнуць. Во, вось тут можна. Занадта блізка да іншага саб-файфа.
Ну, можа вось тут бахнуть. Давайте тут бахнем. Так, близко до іншай базы. А што рабіць? А што рабіць? А як жыць з гэтым? Давайте тут ставим. Congratulations. Это You're будет now наша the база proud тут. owner of an imperial sub-fief. Так. More of a sub-fief. But it's enough for now. Get your Так. construction tool out and get cracking. It's not a shelter. Нам потрібно without попити walls and a води. roof. Хоча б з гарачыні гэтай сысці, бо я вільготнасці губляю просто капзда. Так. Пошли шукать кветочки, тем больше, что сонненькое амаль зайшло. Можно будет нормально плюс-минус пересовываться. Где кветочки? Я без кветочек не переживу. Зараз. Мы зараз не можем здабываць сабе вады з іншых месцаў ніякіх. Нам база для гэтага якраз таки патрэбна. Блин. Да что такое? Я не бачу кветок нельзя. Я ж так тут помру. Что будем зараз качэўнікаў бегаць. Увогуле гэта не тут як бы гульня такая, вы базу будуеце, але гэта не асноўнае, чым вы займаецеся. Добрая база вам дапаможа, але ну по тыпу яна важна для вашага прагрэсу ў гульне, то бок вы павінны мець базу. Але ў той жа момант вы не можете, не абавязкова, вы не будете ёй займацца, як узяць Вальхейм, так? Вы не будете столькі часу на яго губляць. Вы не будете займацца тым, што вы калупаеце. Вы бачыце, як я рэсурсы збіраю. Вы можете гэта заўважыць, я падбегаю і вельмі хуценька штосьці распільваю, гэта даволі шмат рэсурсаў адразу. О, кветкі, першыя кветкі. Ось. Вы не нешта не здабываеце доўга і калупаеце там дрэвы, ламаеце камяні. Не-не-не, вы звычайна просто праводзіце па тыпу вось. Вось такі камень, так. Вось мой рэдактор, ну гэта распільватель. Я распіліў усё, і гэта даволі вялікі кавалак рэсурсаў адразу. Оп, это падаецца быў. А што гэта было? Гэта ж не чэрвь. Быццам бы выбухнула бомба. Так, зараз давайте базу хаця б мікрабазу такую зробім. Хоць якую. Так. Дарэчы, тут камяні ёсць, якраз таки дручненька будзе. Для базовой побудовы. Так, ёсць. Ну што, аснову. Нам патрэбна аснова для базы. І гэта у нас будзе вось гэта. Так, гэта у нас аснова. Гэта у нас аснова. Яе зробім прыкладна... Блин, тут не вельмі роўная мясцовасць. Давайте вось так, што ли. Вось так. Вось так. Можаш неяк? Блин. Давайте з гэтага боку. Вось так. І вось так. Это я чарцёж толькі размясціў, сама база вось яна. Будую. Чатка зачынілася. Момент. Нешта я глядзеў, як у Вальхейм гуляў. Вальхейм, як бы, калі вы можете расслабіцца і просто кайфаваць ад адбываючых падзей, скажем так, што павольненька па кругу сабе калупаецеся, але ну, нават самы базавы пачатак у Вальхейме значна больш душны. Я магу параўнаць толькі пачатак Дзюны і пачатак Вальхейма, таму што ў Дзюне я як бы не заходзіў далёка, так? Але якая ж яна значна прасцей у гэтым сэнсе. То бок, ну, там базу пабудаваць, гэта не толькі праблема. Так. Я зараз сабе... Это мы мікра базу робім, каб вы разумелі. Пакуль што просто домик. Нам дзверы патрэбны. Вось няхай тут будуць дзверы. Угу. Ну, тут можна, у прынцыпе, і просто звычайную сцену паставіць, правильно? У нас будзе трохі кліпаць пясок. Так. І мне патрэбна дах, правильно? А то што я тут без даха сяджу? Дах паехаў кудысьці. Не памятаю, як гэта рабіць. Па-па-па-па-пам. Як? Утиліты, схованка. Не, гэта ж не тое. Вось так увогуле. Рэжым пераключаць. І нам патрэбна
Усё, вось структурныя рэчы нам патрэбна. Новыя штукі дадаліся. У бэце не было некаторых з іх. Так, мне дах патрэбны, каб ён у мяне не ехаў. Я ожидаю, да? Пачакайце, можна сцены круглыя рабіць? Так, сцены круглыя можна рабіць. І квадратныя рабіць. Прыгожа можна, карацей, нарабіць, але зараз мы будзем рабіць мінімум. Самае неабходнае. Так. Як яго адзначыць як улюбёны вось такі. Цябе як улюбёны вось такі. І з ім мы, у прынцыпе, што заўгодна набудуем. Вось гэта. Так. Дах... Не, пачакайце. Гэта вось яны дахі. Набор. Улюбёная? Так, не? Усё. А можна просто паказаць мне улюбёныя мои? І ўсё, і больш нічога. Вось, бачу. Вось яны мои улюбёныя. Дзе мои дахі? Вось вы. Так, і як яго круціць? Левый альт, вось. Усё, разабраўся. Ёсць. Ну. Ось так. До таго, як сонца выйдзе, мы хоць базу ўжо будзем мець. Чаму я не магу? Чаму не будуецца? Да ладно. Ось, выставілася. О, зараз пачала нешта. Тупанула гульня. Так, ёсць базавае сховішча наше. Хоць штосьці, хоць штосьці. Так, каб дах не ехаў, трэба паменш спайсаў ужываць. Ну дык, а як жа без яго? Без родненькага. Так, гэта не аб чым, гэта насамрэч, ну, хоць і база. Дарэчы, што цікава, вось гэта тое, што я заўважыў і пра што я казаў. Любую рэч на вашай базе можна кіраваць. Я, напрыклад, магу зрабіць так, каб у гэтую дзверь мог зайсці хто заўгодна. Можна зрабіць, каб толькі я мог адчыняць гэтыя дзверы, каб саўладальнік гэтай базы мог гэта рабіць. Любой, хто асацыяваны са мною, любы з гільдыі маёй можа карыстацца гэтымі дзвярымі. Так можна зрабіць не толькі з дзвярыма, а яшчэ з любым аб'ектам на базе ўвогуле. І публічна. І ў выніку з публічнымі, напрыклад, я зраблю сваю базу прахадным дваром. Можна зрабіць па тыпу публічную секцыю на вашай базе, дзе любы чалавек жадаючы можа зайсці і, напрыклад, пакарыстацца вадою, напрыклад, просто альбо апрацаваць ваду, кроў у ваду. Дарэчы, да гэтага мы яшчэ дабяремся. Гэта мы будзем карыстацца актыўна, нам патрэбна вада, а вільгаць любая на Аракісе гэта скарб, і для фрэмінаў, напрыклад, гэта самы важны скарб. Яны літаральна, ну, гэта скарб. Вось вада значна важней, чым што-небудзь яшчэ. І яны нават пра кроў кажуць як пра ваду, па тыпу вада цела. Яны для іх канцэпт кроў як асабістай вільгаці няма. Для іх ёсць вада па тыпу цела. Вось і гэта мы будзем здабываць яе і будзем забіваць людзей літаральна дзеля вады. Гандаль тут павінны быць. Гандаль можа, павінен быць, ну, магчымасць абменьвацца рэчамі. Я думаю, што павінен быць. Так. Перанесці кансоль у абароненую лакацыю. Я згодны. Гэта добрая ідэя. Я тупануў трошкі. Перасунуць. Вось цябе. І давайте пераставім яе у куды-небудзь у кут. Ось так. Нормально? Нормально. Я нават магу яшчэ далей вось сюды ў кут паставіць. Менш месца будзе займаць. Далей пабудаваць простыя рэчы, кантэйнеры, хованкі, што это такое? Генератор нам патрэбны. Генератор абавязковая частка нашай базы, дзякуючы яму ён будзе мець, база будзе мець абарону. Давайте. Я чую, як чалавек літаральна звонку базы толькі што разабраў камень, які на ўваходзе стаяў. У сэнсе, што блакуе табе? Вось так, нормально. Генератор ёсць? Так, бачу, чалавек пабег. Так. Невялічкі кантэйнер. Будаўніцтва, невялічкі кантэйнер. Няхай будзе. Кантэйнеры спатрэбіцца таксама. Яны базавыя кантэйнеры не аб чым, насамрэч, яны вельмі маленькія. Вось так. Нават 2 пастаўлю адразу. Я ўжо ведаю, што мне спатрэбіцца яны. Складваць рэчы. Усё сваё смецце, што накапіў за ўвесь свой
час. Вось гэта, напрыклад, вопратка нахрен яна ідзе адразу. Руда, паліўныя ячэйкі, дарэчы, наконт паліўных ячэйк, адразу сюды можна адправіць. Можа, ніякай абароны няма. Во. 53 ячэйкі адпраўляюцца. І мы паднялі аўтаматычную сістэму бяспекі, якая абароніць нашу базу ад карыолісавай гэтай самай навальніцы, якая пылавой буры, пылавой навальніцы, якая знясе нахрен нашу базу, калі мы гэта не будзем трымаць. Так, генератор. Наколькі гэта хопіць яго? Я хопіць на 2 дні, то бок пакуль я бегаў, вось зараз, мы у выніку зарабілі ячэек на тое, каб наша база прастаяла 2,5 дні. Вось так вось і я имеў на увазе. Калі вы плюс-мінус гуляеце, вы можете падтрымліваць вашу базу. Калі вы у выніку не датрымаеце, то ваша база разваліцца. Так, можна назначыць людзей, якія могуць заходзіць, назначаць узроўні, якія могуць людзі могуць узаемадзейнічаць. Ну, мне аднаму пакуль гэта не прынцыпова. Базавая штука ўжо хапае. Так, мне кажется, збярыце металу. Далей базавыя рэчы, навучанне яшчэ ідзе. Так, метал. А гэта значыць, што гэта руда. Дарэчы, блин, можа дэшам гэтым. А не, давайте пакуль не буду карыстацца дэшам гэтым спрынтам. Бо я магу і так назбіраць рознага. Дзе мы яшчэ раз на мапе? Мы трошки на поўнач адправіліся, але мы нават і блізка не адкрылі. Дарэчы, нам потым вельмі прыгожа адчыніць штуку адну. Даспакойся ты. Даспакойся, табе не вораг. Ну і што? Ага, я падскочу. Ага, вельмі смешна. Ага, пастраляй. Гандляваць, прыватнае паведамленне. Давайте глядзець. Нахрен яго. Так, мне вода патрэбна. Вось що, я отправил паведамленне. Мне вода патрэбна. А дзе я бачыў? Кветачкі ж былі. То есть літаральна дзесьці тут. Дзе я іх заўважыў? Блин, это рывок. Стаміну ўсё жрае. Ё-моё. Блин, нейкае сховішча. Лепей давайте туды не савацца. Тут хапае данжыкаў, розных сюжэтных штук. Я бы яшчэ іх паказаў. Але галоўны квест мне пакуль падказвае вось зарабіць сабе ўсё яшчэ наладзіць свой быт трохі. Я ж бачыў, літаральна вось. Мне падавалася дзесьці тут, не? Добра, у Бена Гессері даволі цікава. Вось гэта падцягванне ворага. Цікава, ці яно працуе PvP, дарэчы. Ну, по типу, я могу, у меня есть здольнасць зараз, якая дазваляе прымусіць ворага просто падыходзіць да мяне павольна. І он нічога не будзе рабіць. Это супер моцна для PvP. Но я доўгі кулдаун, по типу, на 50-60 секунд, але ўсё ж таки, ну, як бы, жесть. Это занадта жорстка. Ты дзе, блин, хоць дзе? Дзе? Хто б гэта не будаваў, у яго дзіркі ўвогуле ў доме. Натурально гигантские дырки просто. Ну ладно. Кто я таки? Правильно. У меня у самого там хатка на 4 на 4 квадратных миллиметра. Так. Во, нам кажуць, першы даследаваць свой набор якраз таки для здабывання вільгаці. Вільгаці, як вы разумееце, з трупаў. І ачысцитель воды крыві, вы бачыце. Воды тела. Так, давайте ў сваю колонку гэту невялічку схаваюся. Так, адразу робім яго, ён нам спатрэбіцца. І вось гэтыя пакетики. Блин. Толькі на один пакетик мне хопіць. Чел, гэта моя трава? Нічога не ведаю. І вось тут яшчэ трава ёсць.
Бачите, тут там чел на мотоцикле есть. Ужо на мотоцикле. Пройшло 5 годин, чел уже на мотоцикле рассекає. Не, ну, в принципі, это не так складано, до речі, добратися до його. Ось. Насичена доволі перша локація, нам у ідеалі як мога хоче вилізти з яє, нам без мотоцикла, до речі, з яє амаль немагчыма вибратися. Ну, якби по сюжету ти повинен побудувати мотоцикл, каб вибратися отсюда. Але, ну, каб хоч трохи пустиню пересякати. Там навіть не пустиню, просто зазор поміж, ну, ось, по типу, каменями далекими. Тому що там проїхати потрібно доволі нормально. Ну, всього може бути секунд 30-40 на мотоциклі, але п'єхом ти там не протопаєш навіть. Ось, пригожий момент, коли ти свій перший мотоцикл будуєш. Так, у нас есть знайти скавенджерів і побудувати свою першу хованку. Ну, побудувати як не хованку, а это самое. Разобрать их, короче, забрать у их кров. Ось. Давайте-ка разнесем. Я уже разумею, что мне тут ни холеры не хопить. Так, это одно ремонтовать. Мы это уже одразу будем разносить. Нам потрібно больше места, нам не хопить. Нам вельми хутко не хопить. Поэтому тому одразу мы берем ось основу. Ага, я не могу той блок будовать. Мне места не хопить. Давайте ось з гэтага боку тоді. А чому? Інший об'єкт блокує. Добре, а тут не блокуєш? А чому тут не розумію? Ага, это мне и будет блоковать. Да и холера. Поставил, блин, базу. Не отрымается, так? А где хоть неяк по типу побудовается? Так, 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 так. Не, нормально побудовалось, все в порядку. А вы хвалювались. Так, это... Не, это в угле лухта нейкая. Это прибрать. Давайте вот так. По типу ось на основу бази, раптовно ее просто поширим. Чим менш база, тим менш потрібно вам енергії, каб тримати її у порядку. Ось, тому любое поширение базы, это вы якби подписываете себе на то, что вы будете больше активным гульцом. Конечно, дайте, вы можете завсёды тримати ее маленькой. У принципе, есть минимальные так, недостаткового материала. Это мы можем легко вырушить. У нас камень для базы литерально на базе. Ручить. Так. Есть. І зараз стіни пошираємо далі. Ага, так, далі я не побудую докладно, там конец. Есть. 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 Тут я как раз таки зроблю уваход. Тут у нас готово, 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 готово. І давайте, покуль покину як есть. У меня хутчэй за ўсё не хопіць ні на што з гэтага камянёў. Ну, на частку можа хопіць. Так, на гэтым скончыліся камяні. Дзе там камяні здабыць? Дзесьці знайсці бы нейкае... Я ў нейкім месцам яшчэ такім абраў сабе, дзе ресурсаў базовых не бачыў ніякіх. Знайшоў сабе месца, дзе прытуліцца. О, ось, каменчики пайшлі. Я так разумею, яшчэ праблема трохі ускладняецца тым, што шмат людзей у гэтай жа лакацыі... Блин, не тое ўсё спрабую зрабіць. Шмат людзей у гэтай лакацыі спрабуе тое ж самае зрабіць, што і я. Яны спрабуюць здабыць сабе ресурсаў. А ресурсы яны аднаўляюцца. Ну, па тыпу, яны хоць і аднаўляюцца, кожны каменчык, які я разнашу, яны потым з'явяцца. Просто час ім таксама патрэбна. Ну, час альбо... Каб... Я не так і не зразумеў па тыпу. Па адчуваннях, быццам бы ніхто не павінен за ім назіраць, калі ён рэспіцца. А чым больш людзей у адной лакацыі, там больш верагодна, што хтосьці ў поўную кропку іх глядзіць. У выніку вы можете назіраць за тым, як ваш камень з'яўляецца вельмі доўга. Наблюдаецца там камені вось якраз такі падыходзячы наперадзе. Оп. Мелкія каменчыкі. Угу. Это увогуле развалины.
Ну, добре, можна вертатися назад. О, червь. Ну, бачно. Пригожусь. Что, а червь тут круты. Ён яшчэ і пачвары паўсюль літаральна носіцца як шалёны, ён паўсюль паспявае. Спакойна вам можа просто разабраць вас. Так, гэта вось мой паў разабраны. Давайте перабудую, працягваем перабудоўваць яго. Так, гэта разабраць. Гэта разабраць. Гэта разабраць, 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 разабраць. Так. І гэта мы сценку. Ой. Блин. Разабраць. Что я рабіў? Ось. Наколькі мяне хопіць? Даецца ненадоўга. У мяне ў гэтых. Трэба дах рабіць. Так? Правильно? Дзе я яго рабіў? Вось он. Наш прыгожы дах. Мы, дарэчы... Ну ладно, давайте будуем як ёсць. А, давайте, можа, адразу... Я зраблю трошки па-іншаму. Я зараз плоскі дах зраблю. Каб у нас, калі я пажадаю, каб у нас была літаральна яшчэ месца над намі, другі паверх. Будзе выглядаць не вельмі прыгожа. Але калі я пажадаю хутенька забудаваць гэта ўсё, то мне будзе простенька. Мне просто патрэбна будзе ўзяць ды паставіць лесвіцу на другі паверх і там сеткі пачаць будаваць. Это пакуль не канчатковы выгляд базы. Блин, не хапіла літаральна апошнюю дзюрку. Ё-моё, у меня есть там камень той? Завіўся ён? Не завіўся. Вось она дзюрка, блин, у даху. Заканапаціць патрэбна чымсьці. Так, колькі у нас зараз часу? Часу уже даволі шмат. Давайте гэтую самую зробім. Давайте як мінімум базу падзбярэм. Кроу здабуду. Дарэчы, кроу просто патрэбна... У меня ж там ачысцитель уже ёсць. Мне трэба знайсці скавенджераў гэтых і здабыць з іх трошки вады. Потому что я так без вады буду бясконца. Ёсць хоць адзін? Да ладно, где вы усе? Няўжо вас іх паперазабівалі? Як вы так жывяце? Скавенджеры гэта, карацей, тых, хто просто карыстаюцца тым, што тут ідзе вайна, і яны збіраюць разламаныя рэшткі, транспарту, любой ваеннай тэхнікі і, карацей, перапрадаюць яе. Ну, ось. Так, ну хоць трошки вады мы... Гэты кветкі ратуюць, але потым я кажу іх усё менш і менш. Яны ў пачатку іх даволі шмат. І пры гэтым вы бачылі, я час часу іх просто шукаю, бегаю. Ось. Так. Я не разумею, дзе... Давайте бінокль. Лагер можа скавенджераў знайсці. Лагер вось там ёсць. Вось там не адкрыты яшчэ лагер ёсць. Гэта дэш вельмі прамалінейны, мы амаль не можам згарнуць нікуды. Так, лагеры ёсць з адваротнага боку вось гэтага пяска. І вось там яшчэ адзін, мы яго не бачылі. І тут некалькі я магу адзначыць. Давайте вось туды паспрабуем тады. Это ж гулец? Не, гэта не гулец. Это гулец. Это гулец. Усё добра. У яго зброя нейкая цікавая. Я такое не бачу. Так, у тень. Не трэба перагравацца. Ну, лагер вось-вось павінен быць. Я там павінна хоць трохі крыві збяру. Во, яшчэ адзін чел карыстаецца гэтай жа халерай, як і я. Рыўком. Рывок шалёны. Во, вось он невялічкі лагер. Яшчэ жывыя нават ёсць. Рэдкасць у наш час.
Ага, я не почули мене трохи. Блін. Давай. Давай на ножах. А, парировали, атаковали с двух боков. Eyes on hostile. Так, -1. Ау. Добив. Добре. І ось зараз кров твоєго тіла йде до мене. Єсть. І яшчэ. На гэтым мы і жыць будем, каб вы разумелі. Бліжэйшы час. Блин, перагрэтаем, протусіў на соненьку. Хутчэй да базы. А, вось кветачкі, кветачкі. Ёсць. Кветачкі, на жаль, зусім неэфектыўная штука. Як бы лагічна, таму што яны літаральна, мне падаецца, гэта ратавальнікаў для такіх і бомжэй, як я ў самым пачатку гульні, каб мы просто хоць трошкі адаптаваліся да гульні і заўсёды была падтрымка нейкая, таму што потым да свідос. Можете забыць. Я потым іх не бачыў у наступнай лакацыі. Увогуле, по-моему, ні разу. А вось, у нас нават няма конденс-касцюма, які бы нам вартаваў частку вады і вяртаў той вады, якой мы карыстаемся. Дарэчы, мне падаецца, бах невялічкі, так? Тэнку я знёс, а школа засталося. Так. Где там? Вось она. Подлога. Подлога наверх. Усё. І, ў прынцыпе, пакуль жыць можна. Мне патрэбны фільтр. Водны. Так. Где там? Усе будынкі. Вось он, ачысціцель вады. І ачысціцель вады каля ўваходу, таму што мы будзем часта заходзіць і забіраць. Першае, што мы будзем рабіць, гэта аддаваць воду, якая, ну, кроў, якую мы сабралі, аддаваць сюды. Вось он, ачысціцель. Мы трохі вады сабралі. Ну, крыві. Пачакайце-ка, я просто, блін, я дурачок. Я толькі што выпіў крыві, чыстай просто крыві. Яна сапсуе мне дабаў дае. Я придурок. Мне патрэбны новыя падопытныя. Так. Мне для квеста яна літаральна патрэбная. Я не тое націснуў. Просто не тую кнопку націснуў. Бывае. І выпіў кроў, калі ждаў яе ў ачысціцеля адправіць. Просто чыстую кроў піць не карысна, мы губляем максімальнае здароўе, таму гэта такое па тыпу. Калі у вас няма іншага варыянта, адкуль здабыць вады. Калі вы, напрыклад, з сабой не прыпёрлі. А дзе хоць хто? Яшчэ рэйд. Вітаю, Міхайся, вітаю рэйдераў. Мы гуляем у Dune Awakening. І мы зараз шукаем хоць якіх рэйдераў, каб забраць іх воду. От дзе якія рэйдеры? Хоць які-небудзь лагер. Туды далёка, вось, дарэчы, туды, вось да тых камянёў нам і патрэбна будзе дабрацца ў пэўны момант, калі мы здабудзем сабе гэты самы матацыкл. Ну, да яго яшчэ 10, прыкладна 2-3 гадзіны гульні да матацыкла, калі хутенька гуляць. А не тупіць, як я зараз. Мне падаецца, у мяне яшчэ праблема з таго, што шмат гульцоў. Перанасычана трошкі лакацыя. А якім чынам мы тут уже раніца? Так, ты ўсю ноч праспаў. Прасядзеў на стрымах. Не, ўсё ў парадку, гэта проста увечары раптоўна стрым. Вось, я чакаў Dune Awakening і думаў сам сабе гуляць яго ўвечары пры магчымасці. Чел. Планетолог. Дарэчы, ну гэта ж не зусім па тыпу ММО, тут ёсць і персанажы, і сюжэт свой. А гэта планетолог, напрыклад. Those plants are hard to grow out here and harder to replace. Блин, націснув. Представився. Ботанік і планетолог. I've been stuck out here for a while. I learned the hard way
Never say the wrong thing to someone from Kytane. Cyprian Io. I loathe that name. Barely a planetologist Я бы at ждал, all. как ён мяне павучыў, каб ён можа ачыніць нам базавыя веды планетолагаў. Гэта галіна таксама паляпшэнняў. Акцыя рэльеф. Ну, гэта будзе прыкладна так. Калі у меня будзе настрой і жаданне і вось магчымасць пастрыміць, то я буду запускаць час ад часу што-небудзь. Dune Awakening даволі вялікі рэліз, таму я вырашыў ўсё ж такі яго пастрыміць. Я гуляю ж ўжо ўрэчы там увечары, гэта нармальна. Вось час ад часу. Просто звычайна я гэта раблю сам сабе, таму што стрымы праводзіць, ну, па тыпу увесь дзень. Гэта трэба не працаваць, як мінімум. Вось, на працу мне таксама даволі шмат прыходзіцца гаварыць. Вось. А тут ужо раз вялікі рэліз, то чаму бы з вамі не падзяліцца такой халерай, правильно? Тут такая цікавая штука. Це патрэбна. Ён нам дасць контракт. Я не, ну, прыму контракт, але выконваць пакуль яго не буду. Пад намі знаходзіцца, зараз коротка пра квест, таму што я ўжо рабіў яго на бэтцы яшчэ. Ён раскажа нам пра тое, што пад гэтым месцам, дзе вось ён знаходзіцца старая база надвор'я, імперская станцыя надвор'я пад намі. Але у ёй заселі рэйдары. Вось, і ён не можа здабыць адтуль гэтыя самыя журналы, маніфест, карацей, гэтай базы, якая яму была бы вельмі карысна. Здабыць ён не можа таму, што яны нейкія не толькі рэйдары самі па сабе небяспечныя, такія гэтыя канкрэтна яшчэ нейк дзіўна свар'яцелыя. Вось, і яны, ну, проста ляснуліся там нешта ў сябе. Вось чаму, ён не ведае, гэта наша праблема. І мы далей гэтым як бы павінны заняцца. Калі мы гэтым навучымся, то мы адчынім сабе галіну планетолага і можам атрымліваць бонусы за гэта. Яшчэ гулец. Халера, блин, я не магу ніводнага рэйдера знайсці. Так, бінокль. Дзесьці хоць штосьці знайсці. Лагер вось там. У прынцыпе, за камянём тым, блин, я ж не магу так проста ўніз спусціцца. Калі б я быў, дарэчы, вось ваяром, да якога я гуляў на бэце. О, чэрф. Прыгажосць кожны раз, калі вылазіць прыгажа. Яшчэ карабель Сардаўкараў спусціўся. Наглядаем. Вось, калі б я быў ваяром, то ў яго ёсць сродкі, каб лёгка забірацца наверх і лёгка спускацца. На жаль, мне такія здольнасці недаступны. Я Бен Гессерит. А гэта значыць, што я ўмею рабіць, казаць словы і бегаць хутка. Вітаю, Міхась. Это ж якую на яго рыбу можна ловіць? Ну, уяві сабе, на аракісе асабіста. Там такія, тут такія рыбіны водзяцца. Так, дзе ў выніку лагер-то? Падаецца, вось он тут паблізу, так? Ёсць аж... вось там я бачу лагер. Толькі вось он наверсе, і мне туды незручна... не, давайте, я магу туды забрацца у той лагер. Так. Я магу забрацца туды ўверх, і мне... Што мне патрэбна? Мне патрэбна не шмат, я чалавек просты. Мне проста патрэбна забраць іх кроў. Ідзем за імі. Палечымся яшчэ. Не хапала, каб мяне яшчэ забілі па дарозе. Так. У лагере есть кто? Блин. Лагер-то я знайшоў, у лагера нікога няма. Ну вось такая праблема, калі я занадта шмат гульцоў гуляю. Эх. А дзе яшчэ паспрабаваць свайго шчасця, а? Мне літаральна гэта патрэбна проста для квеста. Ну, насамрэч, гэта вельмі карысны сродак. Так, пачакайце, вось там падаецца, не? Не, гэта не лагер. Оп. Чай ж мне падаецца, карабель Сардаўкараў спрабую з'есці. Дарэчы, яны ж проста так не вылазяць, каб вы разумелі. Чэрф актывуецца на раздражненні. І хутчэй за ўсё там праехаў гэты мотоцикл альбо чалавек прабег. Каб вы разумелі. Ён там усё не супакоіцца, ўсё яшчэ актыўнічае. Камусьці не пашчасціла. Так, а я ўсё яшчэ шукаю лагер. Вось там ёсць лагер, так? Во, вось тут бачу.
Давайте. Бен Гессерит? Что, я просто так учился этому, правильно? Мы на открытой, этом самом открытом пяску, и червь может за нами зараз приехать. Зараз мы будем теми, кто призвал червя. Есть. Пробираемся. У лагер. У лагері хтось есть? Знову нікого. Да ё-моё. Тільки бігаю. Так. Ось там яшчэ. Там даволі вялікі лагер. Нам-то не важно, адкуль кроў здабываць, правильно? Нам просто патрэбны людзі. О, мне падаецца, я зараз подцягнуў чарвя со сваім паскарэннем. Не? Он зараз не прибежит? О, наближается. Не-не-не. Не-не-не-не-не. Учение на землю. Усё, добрались. Тут он не повинен достать нас. Так. Ну где там? Хоть кто? Только не кажите им, что их этот лагерь зачистили. Не поверю. We can sell your stuff to Mir Charky at Griffin's Reach trade post. Разваленная база. You won't be able to pull anything over on him. He used to be a scab himself. And don't try lifting anything from the trade post. Реально, вы всех пробили? Charky's brute bodyguard тишине. viewer will drop you before you even make it to the door. Скавенджеры. Хоть кто-нибудь. Да ладно. Не водного? О, литерально передо мной адрестрися. Есть, разобрались. Так. Ласка, отдавай свою воду. Куда я торкну там? Оп. Усё, з гэтымі разабраліся, можна вяртацца на базу і нарэшце апрацаваць як нармальны чалавек. Як нармальны чалавек здабыць ваду з крыві, разумееце? Як самы звычайны нармальны чалавек. Кожны вечар так раблю. Так, а база наша вось там. Можна, ў прынцыпе, ўсё схаваць. Чай бегчы будзем. Мне падалося там чэрв, не? Не падалося. Так, мы на адкрытым пяску зараз. Чэрвя не бачу. Давайте паскарэнне. Калі чэрв нас і пачуе, мы ўжо з пяска прыбярэмся. Дарэчы, што цікава, мы ўсё яшчэ не бачылі карыолісавай навальніцы. Я б ажадаў вам яе паказаць. Даволі прыкалдэсна выглядае лакацыя. І як працуюць базы, так? Я ўжо гэта расказваў, але яшчэ раз патлумачу. У базы ёсць шчыт, якую вы будуеце, вось гэта моя база. У яе ёсць шчыт, вы можете... Вам патрэбна здабываць энергію ячэйкі, каб падтрымліваць гэты шчыт, таму што кожны раз, калі прыйдзе навальніца, пясчаная бура, вось, яна просто знясе вашу базу, ну, альбо часткова пашкодзіць. Вось, яна доўга не пратрымаецца. І ў выніку вы зацікаўлены тым, каб падтрымліваць ну, заўсёды падтрымліваць энергіяй сваю базу. Вось, у мяне, дарэчы, ячэйкі яшчэ ёсць. Яшчэ пакладзем, і ў мяне, ў прынцыпе, база працягне без ніякага майго ўзаемадзеяння, яшчэ працягне 6 дзён. Вось, так што я магу 6 дзён не заходзіць і потым зайсці, здабыць яшчэ ячэек і працягнуць жыццё базы. У Jedi Academy быў узровень, де трэба было перасоўвацца асцярожна і не па пяску, бо амаль гэткія ж маленькія чарвякі вылазілі з зямлі і намагаліся цябе з'есці. Я думаю, Дюна шмат чаго натхніла ў гэтым сэнсе. Так, перакладваем гэтую кроў. Не той, каб шмат тут. Вось, пайшла перапрацоўка яго, пакрыху гэта будзе ўжо стане вадой.
expands І, до речі, на нас consciousness, уже покриху спайс починає and впливати. triggers some very vivid dreams. Угу. У нас починаються перші приходи від спайса. Observe this valley, sacred to the Ikhwan Bedouin. Here, Wally faced the trials of Akul, proving their knowledge of the Fremen ways. Find the Fremen, she said. Як вам? Угу. 7 tests, 7 steps. Set your feet. Follow the uncertain path. Keep moving. The only true death is stagnation. Зараз пакуль боек за спайс у нас няма ніякіх, там, до речі, падказка была наконт таго, як гэта працуе. Вось, але гэта наше першае прадбачанне ад спецыі. Мы у гэты самае на пэўны час можам як бы зазіраць у сюжэт далей. Наркотыкі гэта дрэнна, але калі не тады, калі вы ў свеце дзюны, тады гэта добра. Вось, нам далі квест на тое, каб адправіцца за нашым прадбачаннем у пячору фрыменаў, калісьці была такая, і вось мы можам туды пайсці. Але ўжо даволі позна. Вось, я можа працягну, можа быць заўтра, можа быць на стрыме, можа быць не на стрыме, гэта як вам пашаціць. Заўтра у нас абавязкова будзе стрым, будзе па цывілізацыі 4, будзе у нас пятнічны стрым, як звычайна, ранішні. Штука ў тым, што адзіная там трохі ёсць праблема з захопам, але я спадзяюся, як бы агульны экран можна захопліваць, і цывілізацыя 4 тады захопліваць таксама. Гэта я яшчэ ўжо праверыў, усё павінна быць у парадку, заўтра пагуляемся. Вось, а зараз я буду скончваць. На базе мы ў бяспецы. Вось, яшчэ яе дабудоўваць яшчэ трошкі паляпшаць. Мы тут ненадоўга, насамрэч, гэтая база часовая. Я планую пераносіць яе потым значна далей, на поўнач, на поўнач далёкую. Але для часовага пачатку тут вельмі гэта неабходна, і хоць нейкае месца, дзе прытуліцца. Вось. Добра, на гэтым вас я пакідаю. Давайте пагляджу, можа, да кагосьці. Я думаю, што амаль 100% ёсць да каго накіраваць. Я думаю, што Шахраэль, напрыклад, павінен стрыміць. Так, Шахраэль ёсць, і ўсё, і больш нікога я не бачу. Перадам вас да Шахраэля. Ён у The Elder Scrolls 4 у Oblivion ремайстары гуляецца. Вось да яго і пойдзем. Вам добрага ўжо не вечара, а ночы хутчэй. Сам я пайду таксама, ужо даўно пара. Вось, і да пабачэння. Пабачымся.